Все. Проверишь трансляцию на площадке корпорационного дома. Ну, нашу, в июне можешь не проверять. Так, я еще окуляры треба поменять. Гучно крикнем у небо свое. Нема Прокопенко. Прокопенко на лаве. А что, дорожка рили в колос ушел? Дорожка рілі, я Валерійовичу питав. Прям ушел в колос? Ні, не сішов, ну, але ось вчора гуляв за колос, сьогодні тому відпочиває. А типа наказали? Я не ведаю. Ну, я не став вже питати. А что будем говорить или не будем? Бля, это все звук тут. Добрий, вітаємо на футболі. Сьогодні нас з вами чекає, можливо, центральний матч не тільки всього 17-го тура у Мінському дивізіоні другої ліги чемпіонату Білорусі по футболі, але і, можливо, усього розіграшу чемпіонату у нашому Мінському дивізіоні. Крумкачі на домашньому стадіоні приймають Юні Ікс Лавс. Сьогоднішній матч для вас прокоментую я, Олексій Борисевич, і мій сьогоднішній напарник Ілля Куриленко. Ілля, привітання. Так, привітання, шановне господарство. Сподіваюся, сьогодні нас чекає перемога і цікавий матч. Ну да, давай одразу нагадаємо, що глядимо цей матч на YouTube-каналі футбольного клубу Крумкачі. Сябри, як завжди, під трансляцією вас чекає посилка на Donation Alerts. Можна підтримати наш клуб, поліпшити якість трансляцію, за що ми вам будемо вельми удячні. Ну що, як ми бачимо, команди помінялися вже після жеребйовки половами поля і незабаром розпочнеться цей матч, тому не затягуємо, Ілля, по традиції розпочнемо з озвучування стартових складів. В якому складі сьогодні згуляє Юні, розповіді нам, будь ласка. Сьогодні перший номер Юні, правник Роман Бабаєв, другий Аліхан Фазилов, четвертий Євген Прокопчик, дев'ятий Арол Ніцов, 15-й Роман Сидорович, 17-й
Владислав Морозик, 18-й. Георгий Чукурашвили, 21-й. Арсень Прокопенко, 32-й. Артур Купрейчик, 47-й. Капітан команди Роман Дурко, 88-й. Степан Макаров. І головний тренер команди Сергій Павлукович. Ну и одразу нагадаю, что Юни сегодня выступает в белом комплекте формы. А что тычется склада футбольного клуба Крумкачи, то наша команда сегодня выступает у наступном складе. Обороняє браму, мусить МВП першого матча поміж этими командами номер 1 Віталь Зигмантович. 5-й капітан команди Януш Ладучка, 7-й Коскин Миката, 8-й Арсень Стариков, 10-й Ілля Зайцев, 13-й Андрей Кухоцковолец, 16-й Евген Гордейчик, 17-й Максим Козюренко, 18-й Алексей Баранов, номер 77-й Вячеслав Попава і номер 89-й, пробачте, Сергей Ленько. Головний тренер так само Сергей Васильевич Олег Казека узначалює Крумкачі у сьогоднішній матч і на протягу всього сезону. І Крумкачі, як ви вже здогадалися, виступають у чорному комплекті форми, які з'являються для нашої команди домашнім, тому що менавіта у таких кольорах буде виступати наша команда. Ну що, прозвучав стартовий свисток. Я бачу, почався відлік часу на табло. Сподіваюся, розпочався ён і у нашій трансляції. Сябри будемо назирати за футболом. Уж тішно, що перша атака залишилася за нашою командою. Ну і давай представимо головних суддів команди одразу ж, покуль не забыли. Головний суддя Вадим Лянковський, перший помощник судді Олександр Чернік, другий Юрій Харуженко, четвертий суддя Дмитрий Коржик і інспектор матчу Станіслав Савіцький. Ну, здається, всі формальності ми соблюли. Ну да, але не всі формальності виконані були футболістами, які проблеми технічного кшталту, я так розумію, у Романа Сидоровича, чогось бракує, там, я не ведаю, у гэтага футболіста, і пакуль Юні буде обороняться, а може атакувати у 10. Не у повному складі. Роман Сидорович дотерміново це поле покидає. Ладно, сподіваюся, побачимо сьогодні якомога менше видалення, пошкодження, як цей футбол буде якісний, виніковий, відовищний передусім. Як це було у матчі першого кола. І ось помилка на своїй полові поля. І якраз таки Прокопенко тягне м'яч, і Гордейчик видатно обороняється супроть Ерала. І перший на м'ячі МВП, нагадаю, першого матча поміж гэтымі командами. Я не пам'ятаю, ці був це МВП обраний завзятером. Це мой особистий МВП, докладно Віталій Зигмантович. Наскільки я пам'ятаю, МВП матчу завзятерами був вибраний Сергій Ленько, тому що так само це був вельми моцний матч Сергія з рани, так сказати. І він гуляв в цей матч, тому забив дубль, так, коли я правильно пам'ятаю. Тому так само я лишу МВП того матчу, 2 МВП, так скажемо. Ну, відомо, можна було і пригадати видатну гульню Іллі Зайцева у тим матчі, а покуль обороняємося ми, Владислав Морозик заступає м'яч у змаганні з нашими оборонцями і бачимо перший, як я, коли я не помиляюся, стрел у гэтым матчі по брамі, перший недокладний стрел по брамі Віталя Зигмантовича. Буде сказати, що як мага радей прийдеться Віталю вступати у гульню в сьогоднішнім матчі. Я так розумію, було становище дозволило ці порушення правил у гэтій ситуації, бо увел мяч трошку далей за звыклое для того месца Віталь, і буде наша команда спробувати вивести у свою атаку. Ну, вельми жваво починає Юні. Я думаю, що рихтувалися вони до матчу з нами. Ми вже кілька там матчів запар пропускаємо першими. І тому ось так і починають вельми жваво, я думаю. Да, зверни увагу, Сидорович на поле вертається. Не скористався гэтай колькіснай переваги наша команда. Ведаеш, да. Ну, гэта тебе не хоккей. 2 хвилини тут не хапає, каб скористатися. Ну, але погодіться, як би класно було скористати ось цю кількісну перевагу на перших хвилинах, відкрити ліг, бо якраз така, що наша команда звиклася опошні 3 матчі пропускати. Перший Козюренко дозмагався, і Попава напружує, не дає спокою брамнику Юні Роману Бабаєву. Між тим Бабаєв, да, знайоме прозвище для завзятерів Крумкачів, поспів він повиступати за Крумкачі, а покуль обороняємося ми. Георгій Чекуришвили на лівому флангу напружує Максима Козюренко і виходить переможцем з цієї мікродуелі футболіст Юні. Ось Бабаєв, коли не помиляюся, у сезоні 2019 обороняв кольори НФК Крумкачі. Блок-то у першій лізі.
Да, ўжо ў матчы першага кола абараняў браму Юні, абараняў не вельмі надзейна, давай будзем шчырымі. Другі гол, сябры, памятаеце, між ножыкам упусціў Сергей Ланько, чакаем сёння паўтарэнне падобна сцэнару. Ланько на поле, хаця пакуль трошка незвыклым выглядзе да папярэдняга матчу з Юні. Той матч Сергей большую частку часу, як мы памятаем, адбегаў з павязкай на галаве. Не ведаю, можа это было і на шчасце, на карысць. Не хацелася бачыць такого паўтарэння, але вось паўтарэнне ў выглядзе двух галоў, я думаю, Ілля, мы з тобой чакаем ад Сергея. Ну, я чакаю ўжо хітрык, трэба ж развівацца. Ну да, не ведаю, што чакаць ад сённяшняга матча, бо ведаеш, 3 сезоны гуляем з Юні, і кожны сезон па адной перамозе на рахунку з кожнай каманды. Прагад пазней, бо Ланько змагаецца і парушаюць на ім правілы. 21 номер Арсень Прокопенко. Адзін сёння Прокопенко ў стартавым складзе. Прасцей нам будзе трошку у гэтым сэнсе, бо Вадзім Прокопенко, наш былы гулец, застаўся на лаве з запасных. Ну так, але ж можа быць замена не Прокопенко на Прокопенко. Таму, мабыць, пабачым дваіх абодвух гульцоў на поле. Да, магчыма, і такі сцэнар, тут я цалкам з табою згодны, а пакуль назіраем, Машаніка на полі няма, то бок роля штатнага выканаўцы стандартных становішчаў у нас пакуль вакантная, і пакуль гэту ролю займае Коскін Міката, шукае ён у штрафной некага з высокіх абаронцаў нашай каманды. Не, падбор забірае наша каманда. Вячеслав Попава вельмі заражаны ён быў у мінулым матчы, таму сёння, спадзяемся, будзе такая жаданая гульня. Арсень Старыкаў. Ну, Старыкаў трошку нешта незразумела рабіў. Ну, ведаеш, як заўжды я кажу, што на пачатку прыстрэльваюцца нашы гульцы, і звычайна якраз такі Старыкаў, там 1-2 стрэлы заўжды дае такіх пробных. І ось памыляецца ў простай сітуацыі. Роман Бабай доріць небяспечную, патэнцыйна небяспечную сітуацыю крумкачам у простай сітуацыі, калі Арсень Прокопенко чакаў яго на перадачы, выносіць ён той мяч у аут. Ну, крыху разражнялі нашы гульцы каля Романа, таму все ж такі ім, скажем, дзякуй. Прэсінг таксама трэба включаць, таму што, так, можа брамнік Юні памыліцца. Да, і давай адзначым таксама той момант, што ў апошні момант літаральна сёння змяніўся у нас галоўны арбітр, мусіў абслугоўваць матч Артём Ясель, але ж, як вы бачыце, сябры, Вадзім Ленковскі гэты матч абслугоўвае. Крумкачы ён ў гэтым сезоне не судзіў. А вось матч Юні яму судзіць даводзілася. Была гэта буйная перамога над Трактарам з лікам 5-0. Ну, спадзяюся, сёння паўтарэння такого сцэнара мы не пабачым, хаця, магчыма, лік 5-0 сёння на табло і будзе, але ўжо на карысць, спадзяемся, нашай каманды. Так вось, распачынаю тую тэму, што апошнія 3 сезоны, ведаеш, канчаліся чым, што па адной перамозе цягам чэмпіяната зазнавала як адна, так і другая каманда. Таму, калі такой логікай кіравацца, то сёння чакаем перамогу Юні. Але з іншага боку, папярэднія сезоны все свае дамашнія матчы супраць Юні крумкачы забіралі. 3-0, калі не памыляюся, у 22-м годзе, 4-2 ў сезоне мінулым. Бок, калі вось гэтай логікі кіравацца, то сёння павінны перамагаць крумкачы. Таму, ведаеш, я да чаго не ведаю, чую перамогу чакаем, але відавочна, як заўзятары крумкачоў, мы настроены толькі на перамогу нашай каманды сёння, але помню, што дзве каманды будуць гуляць на перамогу. Будем верыць у традыцыю, тое, што мы перамагаем усе матчы на сваім полі, таму і сёння будзе перамога. Я лічу так. Ну і давай адзначым то, што крумкачам сёння патрэбна толькі перамога, калі яны змагаюцца за першы радок, бо толькі ў выпадку перамогі сёння над Юні і 2 перамог над БДУ мы зоймем першы радок. Ось Юні сёння задаволіць па вялікім рахунку нічыя, каб захаваць свой першы радок, ім застанецца тады здабыць сваю адну яшчэ перамогу і заняць першы радок у дывізіёне, зазнаць перамогу, але мы закладаемся трошку на іншы сцэнар, хаця ў яго складана было паверыць, напэўна, пасля 6 стартавых матчаў, калі на рахунку Юні было 6 перамог, і толькі потым здарыўся матч з крумкачамі, які, як мы памятаем, скончыўся сумна для заўзятараў Юні X Labs. 2-0. Дубль Сергея Ланько прынёс перамогу нашай камандзе ў тым матчы, нагадаю я. Ну, ведаеш, так, і калі казаць пра таблічныя нейкія мэты, то так, Юні задаволіць нічыя, але, здаецца, ўсё ж такі яны больш прынцыпіальна адносяцца да матчаў з намі, і тое, што яны, ну, гэта фол, здаецца, фол. І тое, што яны прайгралі першы матч з намі, то
ўжо сёння, я думаю, яны вельмі хочуць перамогу і нічыя іх не задаволіць. Да, улічваючы сцэнар мінулага сезона, калі ў апошнім туры крумкачы адабралі ў юні пуцёўку ў плэй-офф, я думаю, у тых футбалістаў, якія летась выступалі ў складзе юні, пэўная матывацыя, пэўная зараджанасць і жаданне паквітацца, яно прысутнічае. Такія ёсць яшчэ з мінулага сезона, хаця юні і добра паднавіўся і цягам сезона. Што, назіраем пакуль мы за тым, як абараняецца наша каманда. Гардзейчык упэўнена выбівае мяч за межы штрафной, але падбор на футбалістамі ў белым і трэба дабараняцца. Зайцеву зноў жа ён апынуўся там на правым флангу нашай абароны і выбівае на кутнік Януш Ладуцька. Здаецца, першы кутнік у гэты матч, калі не памыляюся я. Так. Быў проста стандарт з нашага боку, які прабіваў Коскі, а кутнік якраз такі першы. Ну і кіруецца да мяча Георгій Чакурышвілі. Няма сёння Паўла Вакуліча, які частяком выконвае стандартнае становішча ў складзе юні. Павел Вакуліч, які з'яўляецца капітанам юні. Сёння на лаве запасных, учора святкаваў свой дзень народзінаў. Спадзяюся, каманда зробіць яму сюрпрыз у выглядзе паразы ад крумкачоў сёння, а пакуль абараняемся мы. Коскі не паспявае забраць гэты падбор. І Віталь Зігмантович працягвае свой перформанс. «88-й нумар прабіваў, гэта быў Сцяпан Макараў». Я думаю, что ты скажешь про Павла Вакульчика, что ты скажешь... Вакульча. Привітання Антону Вакульчику. Я думаю, ты скажешь, что, спадзяюся, команда Юні адсвяткавала добра учора дзень народзінаў і сёння ўжо будзе не вельмі ў кандыцыі гуляць матч. Ну не, нейкі зараджаны, матываваны футбаліст ехал са мной в аўтобусе у кіпе юні. Мусіць, настройваўся на гэты матч. Я думаю, настройваліся ўсе 22 футбалісты, якія выйшлі сёння ў старце. Між тым, давай адзначым, юні больш узроставая каманда ў параўнанні з крумкачамі. Хапае там футбалістаў, якім каля 30 гадоў. Наша ўсё ж такі каманда маладзейшая, я скажу шчыра, не падлічваў там сярэдні ўзрост, але па адчуваннях, па гадах нараджэння, то юні трошку больш дасведчаная, больш узроставая каманда. Не ведаю, на карысць гэта ці не. Ну, адзін з нашых старэйшых сталых футбалістаў, Еўген Елизаренко, сёння на лаве, таму можа выйсці ў любы момант і даць вопыту нашай камандзе. Ну да, паназіраем за гэтым, бліжэй да перапынку агучым тых, хто сёння можа ўзмацніць ці выйсці проста хаця б на замену ў складзе адной ці іншай каманды. Бо цікавае прозвішча ёсць на лаве запасных як адной, так і другой каманды. А пакуль пасля парушэння правілаў Віталь Зігмантович уводзіць мяч далёкім стрэлам наперад у напрамку Славы Папавы, прайграе той верхавую барацьбу, але працягваюць змагацца за мяч нашы футбалісты. І Ілля Зайцаў, які таксама выдаў класны перформанс у першым матчы, скушаў ён тады Вадзіма Пракапенко, амаль нічога не даў стварыць нашаму былому футбалісту ў тым матчы. І можа быць, менавіта па гэтай прычыне Вадзім Пракапенко сённяшні матч прапускае, распачаў на лаве запасных, не будзем адмаўляць гэта факту. І вось звярні ўвагу, апошнія 2-3 хвілінкі ўжо забралі ініцыятыву футбалісты юні. Трэба гэты адрэзак прайсці максімальна надзейна нашым футбалістам і адабараняцца. І што, на чыю карысць? На карысць нашай каманды. Зараз будзе ўвод мяча. Ну, я б сказаў, такі футбол на сустрэчных курсах, але ўсё ж такі больш, здаецца, больш мяч трымае юні. І нейкія моманты пакуль што не вельмі апасныя, акрамя аднаго, так? Больш ўсё ж такі такіх момантаў у юні. Але вось, крыху спрабуем гуляць у атаку. І парушаюць правілы на Зайцеву, фіксуе гэта парушэнне Вадзім Аленковскі, і ёсць магчымасць падцягнуцца нашым высокім наперад, але бачу, не імкнуцца яны туды, ні Януш Ладуцька, ні Еўген Гардзейчык, значит, не будзем мы назіраць падачу у штрафную. Да, сапраўды разыгралі мяч нашыя футбалісты. І я, сябры, хочу нагадаць вам, што гэты матч глядзім на YouTube-канале футбольнага клуба «Крумкачы», таму, сябры, ёсць чат трансляцыі, на здароўе ўзаемадзейнічайце з намі, будзем з вами
Адказваць на ваши пытанні, дзеліцеся ўражаннем пра матч, тым, якога выніку вы сёння чакаеце, хаця відавочна на YouTube-канале Крумкачоў, які вынік чакаюць футбалісты, а вось Георгіч і Курішвілі. Праходзіць на флангу якраз такі нашых футбалістаў, але не атрымалася хутенька абвастрыць гэтую сітуацыю, ўжо паспелі расставіцца наши футбалісты. Адзін Арсень Прокопенко і не дае мячу дайсці да брамы ў гэтай сітуацыі Яўген Гардзейчык, яшчэ адзін кутнік побачым у выкананні Юні. Так, упэўнена гуляе Яўген Гардзейчык, і казаў ты пра каментары, якраз ёсць пытанне ў нас, хто з футбалістаў Крумкачы у чорных футболках, наша каманда. Крыця пытаюць, у якой форме гуляюць за Крумкачы. Крумкачы сапраўды ў чорнай. Юні, нагадаем, яшчэ у белай. Пакуль у белай, да? Хаця на дворе сёння такое, што і не выпадка, конечно, асаблівасць, што зноў Віталь Зігматовіч даецца першы на выхадзе, ці нехта з абаронцаў нашай каманды. Але ідзе другім тэмпам атака на браму нашай каманды. І што? Зайцаў шапляе гэты мяч. І Сідаровіч не паспявае дабраць. Не судзіў. На вялікі жаль, ці на шчасце, нашы матчы ў гэтым сезоне Вадзім Лянкоўскі, таму не маю я пэўнага ўражання пра тое, як да яго ставіцца, таму сёння будзем складаць яго цягам гульні. Спадзяюся, наогул будзе самай незаўважнай персонай на полі, бо часта нашы матчы пераўтвараюцца ў абмеркаванне дзеянняў суддзі. Спадзяюся, сёння будзем абмяркоўваць выключна дзеянні нашых футбалістаў, і гэтыя дзеянні будуць выдатнымі. Лёша Баранаў забірае мяч, перадае наперад на Лыньконь. Сергею не атрымалася якасна зачапіцца за гэты мяч і трошку замітусіўся ён у цэнтры поля, але ёсць парушэнне правіл з боку Баранова. І парушэнне на карысць Юні. Доўга не чакаюць футбалісты ў белым і разыгрываюць хутка гэтую сітуацыю, спрабуючы ўжо праз пазіцыйную атаку зайсці на браму Крумкачоў. Ну, ведаеш, пакуль што не было ніводнага апаснага моманту з нашага боку. Хочацца што-небудзь пабачыць, калі шчыра. Ну, здаецца, прыкладна так жа пачынаўся матч першага кола, да? Як мне здалося. Так. Шмат працы было у Віталя Зігматовіча цягам першага тайму, паменшыла яе ў тайме другім. Вось, а так, конечно, в першым тайме там такая нарезка хайлайтаў была ад Віталя Зігматовіча, вось літаральна сёння на ранке іх пераглядаў. Конечно, ну пашанцавала нам ты матчы, што такі перформанс выдаў Віталь, бо іначай магло быць вельмі балюча. Ну так, все палепшылася ў тым матчы пасля нашага голу, таму трэба забіваць, час перамагаць. Ну да, але давай прыгадаем трошку адмоўную дынаміку апошніх трох матчаў. Апошнія 3 матчы Крумкачы першымі прапускаюць, прычым сваімі ж сіламі робяць гэта. Я маю на ўвазе 3 аўтагалы мы бачылі на працягу 3 апошніх матчаў. Прычым, сябры, напэўна, вы памятаеце, адзначыўшыся галамі ў сваю браму, нашы ж футбалісты паспявалі цягам гэтых матчаў забіць і ў чужую браму. І былі это Яўген Гардзейчык, Мікіта Аўсяннік. І у мінулым матчы быў гэта Сеня Старікаў, пакуль небяспека ля брамы Юні, і выбіваюць мяч за лінію брамы, ці не, ўсё ж такі застаецца ў межах поля ён, і, магчыма, аут будзе на карысць Крумкачоў. Не, Сеня Старікаў пакідае яго ў полі. Так, калі казаць яшчэ пра аўтагалы, то у нашым дывізіёне больш за ўсіх забілі аўтагалоў нашы хлапцы. Пакуль што нешта было не вельмі бяспечна, але Яўген Гардзейчык дае пас на Віталя, і ўсё атрымліваецца спакойна. Так вось, аўтагалы, 3 аўтагалы у нашай каманды, 2 у Туркспора. І там яшчэ у кагосьці 1 гол, таму тут мы перамагаем. Да, не самый приемный показник, але ладно, які ёсць. І што? Небяспечна было зараз ля брамы, але блакуюць удар футбалістаў Юні і абаронцы нашай каманды, але падбор застаецца за футбалістамі ў белым. І Прокопенко зараз праходзіць Зайцева, але ўсё ж такі удвох калектыўны адбор паказвае наша каманда. Здаецца, штосьці хоча змяніць нашай гульні. Сергей Козяка, будзе замена. Яўген Елізаренко замест Іллі Зайцева, ці траўма ў Іллі? Пакуль складана сказаць, наколькі вымушаная гэтая замена. Можа быць, у перапынку мы гэта даведаемся. Але, здаецца,
Ну, мы не Все в порядку, здоров'ям залізайцю, хоча може це нечто незауважне зосталося. Давай просто констатуємо факт заміни. Ну, так. Що на 19-й хвилині Євгеній Лізаренко, якого ми чекали у стартовому складі, поле покинув і Ілля Зайцев у гульню вступив. Це ж може бути зв'язано з тим, що ось недавно ми бачили, що Арсень Прокопенко приходив Зайцева, да? Ну, не ведаю. Мабуть, тому що недавно у Іллі була травма і зараз не вельми ще він кондиції. Чи щось дало себе знати з тої травми. Тому сподіваємося, що все добре. Все. Ну, сподіваємося, що заміна пойде в будь-якому випадку на користь нашої команди. Давно я не бачив таких ранішніх замінів. І що у нас буде? Буде у нас попередження на адрес Сергія Павлюковича. Скажу щиро, мог Сергій Павлюкович гэты матч пропускать, тому що у матчі минулому і так була його жовта. Після гэтага він так некілька разів вже порушав правила знаходження у технічній зоні, за що мог отримати другу жовту. А я криху не бачив, куди він надійшов? Да вийшов за межі своєї технічної Ну, зони. вельми далеко, здається, вийшов, так? Да, ну у минулому матчі наогул там і було видалення у складі. Юні ми ще гэты матч пригадаємо, коли буде пауза. І що, покуль буде у нас спинена гульня? Орол побег на 1 наперед, 1 на 1 ён з Сенем Стариковим, треба допомогти своїм. І передача Орла Ерола не знаходить адресата, хоча відовочно буде незадоволений в этой ситуації Сергій Козека. І є попередження, і це попередження на адрес, я так бачу, Євгена Гордейчика. На полові поля Юні було порушення, це відкладена жовта, наскільки я розумію. Для Гордейчика это, конечно, 5-я жовта, не критично гэта. Ось 4 у яго было, і вже після 6-ї Гордейчик буде пропускати наступний матч. Ну, здається, що зараз для Євгена амаль кожна картка критична, бо це ці пропуск наступного матча, ці близько к пропуску, тому... Ну, а треба більше хайна і уважливо гуляти Євгену сьогодні. Шкода, що вже на 21-й хвилині попередження отримав один з наших центральних оборонців, але про це пізніше, бо Стариков класно на Коски. Можна не утримався на ногах Коски намікати просто ситуації, як мені здалося, може, кажуть, буци не подобрав, ці поле трошки вільготне, хоча на дворі сьогодні виключно футбольне, сонячне, плюс 25. Той же Коски м'яч відбирає у центрі поля, і наша команда виходить у свою атаку. Але згубила трошку темп гэтай атаки. Лізанька направо на Козюренко, шукає той адресата, хто ж їм стане, може бути назад згуляти. Не, обороняется Юни. И что, есть порушение правил, но веки жали в этой ситуации. Той же Елизаренко правила порушает на 32-м номере. Это у нас Артур Купрейчик, один из найлепших бомбардиров Юни в этом сезоне. И Ленько некую незадоволенность выказывает, я не разумею, ці головному, ці своим партнерам по команде. Ну, все ніяк не дойде до небезпечного моменту з нашого боку. Ну, мене теж, може, виношують якраз таки гэты план футболісти Крумкачов. Бо був, я скажу щиро, у роздягальні Крумкачов перед матчем, там стільки конспектів, пункту позаіздростить, на самом деле. Розклали Юні на раз-два, засталось где-то реалізувати все на полі. А покуль, як ми бачимо, нова дуель у нас утворилася на правому флангу. Гордейчик, Елизаренко, Прокопенко. І не фіксує в цій ситуації порушення правил головний арбітр. Хоча опинився на газоні наш футболіст Елизаренко, і треба було йому як мога хутчей вертатися в цей матч. І що, повторення ситуації. Але гэтым разом уже фіксує все ж таки порушення правил головний арбітр Вадим Ленковський. Ну, не з тим розмовляє арбітр, не з тим гульцом розмовляє арбітр. І слухай, ведаєш, повторяється трошки сценар першого матча. Я про жовту картку Євгена Гордейчика. Там якраз таки за перший тайм, коли не помиляюся, посадили ми двох центральних оборонців Юні на жовтій картці. А ось покуль присели на жовту наш центральний. Сподіваюся, Януш не послідує прикладу якраз таки Євгена Гордейчика і буде виключно чисто сьогодні змагатися. На углу, як Магарадей, будемо бачити його у гульні тільки при розіграші стандартних становищ для брами Юні. Ну, скажем щиро, для центральних оборонців це звична справа, жовті картки, навіть червоні, це так само доволі часта справа. Тому це, так сказати, не здивлення для нас. Картка у Євгена Гордейчика. Да, і знову ж хочу пригадати, що якраз таки
пра чырвоныя карткі, калі ты згадаў, то гэты матч у складзе Юні прапускае Дзяніс Жбанкоў. Ён якраз такі атрымаў чырвоную картку ў папярэднім матчы з энергетыкам. Не падзялілі яны тады, надаваў, як кажуць, па шыі ён Павлу Валчэцкаму. Вот, за што і атрымаў лагічнае выдаленне ў тым матчы, а пакуль, да, грамотна абараняецца наша каманда, хаця, конечно, сэрца ёкае ў такія хвіліны. Карацей, Дзяніс Жбанкоў гэты матч прапускае. Не то, што гэта звыш там асноўны футбаліст для Юні, але адзначым гэты факт. Коскі мае магчымасць аддаць дакладную перадачу, ён гэтай магчымасцю не карыстаецца і губляе мяч. Пач не атрымліваюцца пакуль у нас гэтыя падыходы да брамы Юні. Адзначым, што ўсё ж такі пакуль па першых 24 хвілінах Юні выглядае вастрэй, Юні выглядае больш агрэсіўна, але спадзяюся, гэта такое першае ўражанне, якое будзе падманлівым. Ну, ось калі шчыра, я якраз таки і спадзяюся зараз, што Євген Єлізаренко узмацніць гульню. І якраз По твои словы, классный отбор от Елизаренки. Баранов выдавал на Коскі, але той размінуўся з мячом. Прабач, што перапыняю цябе. Але такі момант не трэба пабачэння Лёша. Ну, вось што казаць пра Коскі, пакуль што здаецца крыху не ў сваёй тарэлцы наш японец. Ну да, один из наилепших. Что значит один из наилепших? Наилепший бомбардир нашей команды. На сегодняшний момент, здаецца, 8 мячоў на рахунку нашего японца на дадзены момент. И он наилепший у складе нашей команды. 7 мячоў мае Сергей Ленько. А у Юні найлепшым з'яўляецца чалавек, які пакуль паліруе трошачку лаву запасных. Гэта Александр Шишко. Трошка анансаваў я вам резервістаў Юні. На ягоным рахунку на ў чэмпіянаце 15 мячоў. А пасля пераходу ў Юні ён уже паспеў настраляць 9 голов і аддаць 2 галявыя перадачы. Вельмі выніковы футбаліст і класная опцыя ёсць у Юні на лаве. Пакуль назіраем за атакай нашай каманды. Елізаренко на Коскі, той аддаваў далей на Баранова. Пакуль так падпрыціснулі нават колькасцю нашыя футбалісты. І што? Трапляе мяч у руки Владислава Морозика і можа жоўтую выдаць за такое галоўнаму арбітру. Ну ладно, пакуль без яе абыходзіцца ён. Так, і зараз будзе небяспечны момант нашага боку. Коскі ўсё. Мы спадзяемся, што такі будзе. Ну так. Коскі зноў будзе ў мяча, але можа і Старыкаў, і цяпер яшчэ і Євген Єлізаренко прабіваць ці разыгрываць. Такая позиция, что сапраўды, да, можно и наўпрост стрэліць, и знайсці галаву некага з высокіх. Перадусім мы, конечно, складаем свои надеи на Гардзейчыка, Ладучку и, напэўна, Лёшу Баранова, да? Так, и прямым добавлен. Ну вось якраз гэтыя хлопцы і могуць забіць галавой. Євген Гардзейчык, мы бачылі ўжо яго галы ў гэтым сезоне. Разыгралі мяч наши футболисты. Стариков робіцца адрасатам, Козюренко. Той на Баранова. И не доходит мяч до Елизаренки, але Коскі змагаецца и выносит мяч за линию брамы футболисты Юні. Здаецца, першы путнік будзе у нас. Да, якраз под гэтае наше с тобой разважанне бачу я, что разминается Микита Овсянник, магчыма, ў другім тайме з'явіцца Микита на поле. З ім же разминается Євген Радзько, новый футболист у складе нашей команды. Про яго згадаем трошки пазней. Бо пакуль што у нас ёсць пэўныя непаразуменні паміж футбалістамі ў штрафной, і размаўляе з імі Вадзім Ленковскі, каб давесці ўсё да ладу і даць магчымасць Коскі на Михата отдать голевую передачу зараз. Не, голевой она не робится, выбивает мяч за линию брамы футболисты Юни. Есть накал на поле паміж футболистами, а зараз будзе Юни выводить мяч. Да, заглядаю я ў каментары, пишут, что любимые комментаторы сегодня працуюць на матче. Дякую шчыры. Працуем для вас. Не забываем, что по трансляции вас чакае спасылка на Donation Alerts, где, як заўжды, можно падтрымаць наш клуб, палепшыць якасць трансляцыі. Апошнія матчы намагаемся выпраўляць і працаваць без тэхнічных перашкодаў. Дзякую вам, што падтрымліваеце нас рублём, злотым, баксам, еўра, чым заўгодна. Так, дзякую вам, сябры, чакаем вашых донатаў.
гэта будзе вельмі добра, але... Бачыля, ты на данаце цяпер і каментуеш матчы Крумкачоў, сябры, Так і таму ёсць. можа быць шлях да каментавання ў Крумкачах ляжыць якраз праз Donation Alerts. Сябры, калі ласка, яшчэ, калі вы не можете дапамагчы донатам, тады ставце лайк, подписывайтеся на канал. Гэта таксама робіць наши трансляцыі больш папулярнымі, больш праглядаемымі. Да, какое стандартное становище выконания футболиста в июне будем назирать. Мы на правом флангу разобрались. Сидорович отбегает от мяча и заступая право выконать это стандартное становище партнера по команде. Навес нас будет чакать видовочно. И нават стрелить атрымалася в этой ситуации. Здаецца, это был Алихан Фазылов, другі номер. Футболист 2000 года народжен. Не так давно он гуляе за июни. Не помиляюсь я, что это был другий, четвертый все-таки Евген Прокопчик. Ладно, не побачили мы, сябры, может быть, вы у трансляции лепш гэта разгледзелі, але ўлічваючы, што небяспека гэты момант не скончыўся, хаця, конечно, удар быў непрыемны, то і не так гэта істотна. Ну што, 30-я хвіліна у нас стартавала, яшчэ 15 мінімум хвілін у першым тайме нам з вами назіраць за футболом. Парадуемся таму, што і крумкачы пачынаюць ствараць пэўную небяспеку ля брамы суперніка. Трошку, як кажуць, яны адсунулі гульню, адсунулі мяч ад свае брамы, трэба працягваць, бо нагадаю, мы сёння гаспадары. Нам сёння больш трэба перамога відавочна. І Гардзейчык змагаецца з Эралам і выходзіць пераможцам з гэтай дуэлі. Баранаў направа на Лынько. Зараз Лынько распачынае і прямо руки Роману Бабаеву. Хаця пагадзіся, па траекторыі палёту мяча выглядала, што Коскі можа апярэдзіць якраз такі і зняць гэты мяч. Адчуць сабе сёння на поле, таму што мне здаецца, што крыху непразуменні ёсць з нашым японцам у гульцоў. Ці, мабыць, гэта толькі маё адчуванне, не ведаю. Гэта ж ён з такой уласцівай японцам разважлівасцю чакае, падбіраецца, рыхтуе свой напад, каб потым адзначыцца галявым дзеяннем на карысць ужо нашай каманды. Ведаеш, мабыць, проста маі чаканні нейкія, таму што Коскі, на мой погляд, у апошніх матчах адзін з найлепшых, а часта і лепшы гулец нашай каманды, таму я чакаю вельмі шмат карысці ад яго на полі, ну і, канешне ж, галоў. Адзначым, як зараз Кухацкаволец адабараняўся ў гэтай сітуацыі, не дазволіўшы суперніку прайсці сябе і зладзіць крос у штрафную Крумкачоў. Да, Андрей Кухацкаволец вяртаецца ў стартавы склад, быццам бы сітуацыя звыклая для мінулага сезону, але не звыклая для сезона гэтага. Нагадаем, цягам другога кола Кухацкаволец уліўся ў склад Крумкачоў, пакінуў ён пінскую валну і цяпер абараняе колеры нашай каманды. Памятаем, як Андрей прагрэсіраваў цягам сезона мінулага, спадзяюся, і зараз. Чым бліжэй да плэй-офф і цягам плэй-офф Андрей будзе ўлівацца і паказваць як мага больш надзейны футбол у складзе ўжо нашай каманды. Так, рады, мы з тобой рады, заўзятары Крумкачоў, што Андрей вярнуўся да нашай каманды, таму што гэта моцны футбаліст і ён дакладна можа ўзмацніць нашу каманду. Ну што, аўтакарысць Юні на 32-й хвіліне матчу. І ведаеш, такая пазіцыя для ўводу мяча ў гульню небяспечная. Трэба яшчэ і вывесці мяч са свае паловы поля, таму не рызыкуюць, як мага далей выкідаюць яго футбалісты Юні. А там Эрал змагаецца супраць Януша Ладуцкі і па меркаванні суддзі выходзіць пераможцам з гэтай мікрадуэлі. Фіксуе ён парушэнне правіл, хаця, канешне, супраць Эрала складана правілы парушыць, то яшчэ габарытны хлопец, які ўжо не так вынікова гуляе ў гэтым сезоне, да, мусіць пачаў больш вучыцца, надзяляць больш увагі сваёй вышэйшай адукацыі, ўжо ў магістратуру паступіў. Такімі тэмпамі і да аспірантуры Эрал дойдзе, можа стане доктарам навук. Робіць Юні ўсё магчымае, каб гэты футбаліст не вылецеў са складу гэтай каманды, а вось і жоўтая картка на адрас Елізаренкі. Женю трэба супакоіцца, каб не атрымаць другое
папярэджання. Калі я правильно зразумеў, то гэта за размовы. І выйшаў Яўген, і я згодны, што суддзя крыху ўсё ж такі не вельмі прымае рашэнні, якія нам падабаюцца. І Галоўна, каб яны былі паслядоўнымі. Ведаеш, калі ён выбраў такую тактыку, што мы даем сёння гуляць, даем размаўляць, окей, давай гэта рабіць усім. Вось, а калі гэта будзе непаслядоўна, адны робяць, другім не, то, ну, конечно, так, ну, просто такое часам назіраем мы з табою. А зараз небяспечны момант, Слава Папава распачынае і крыху незразумела, што ён хацеў зрабіць, прабіць. Але ж і Сергей Ленько быў радам. Да, ведаеш, ёсць адчуванне, што трэба заўзятарам падтрымаць зараз Славу Папаву, бо трошку разгубіўся в гэтай сітуацыі Слава. Не хацелася, каб ён выпадаў з гульні. Бачылі мы ўжо Ілю Зайцева, якого хутенька замянілі, а не хацелася, каб яшчэ і Слава Папава стаў аб'ектам замены. Ну, калі так казаць, я б не сказаў, што Ілля Зайцев выпадаў з гульні, на мой погляд. О, я кажу шчыра, у меня просто перад вачыма адна сітуацыя, дзе вельмі лёгка прайшлі Ілю Зайцева, быў это Арсень Прокопенко. І што ў нас адбываецца? Чаму мяч выбіты? У каго праблемы са здароўем? Зараз, калі Можа, памачаць спампаваны мяч быў ці што, я не разумею. Ладно, не разберемся мы с тобой, мусіць. Але падслухаць хочацца. Мабыць, не зразумеў. Ну, здаецца так, штосьці з мячом, бо і Сергей Казека яго глядзеў. Ну, спадзяюся, гэта, ведаеш, на удачу атрымаецца, памяняе мяч, і гэта будзе той самы мяч, які уляціць у браму іюні. Між тым, у першым матчы, здаецца, на 27-й хвіліні Сергей Ленько адзначыўся, мінуў ужо гэты час. 35 хвілін мы ўжо з табой адглядзелі, пакуль 0-0. Хуткіх галоў мы не пабачылі, але і цана сённяшняга гола вельмі высокая. Таму часам так трошку асцерагаюцца футбалісты. Ну, моманты ў іюні былі. Ну, ўжо і наша каманда мела пэўныя магчымасці, не такія відавочныя, як у іюні. Ну, да добрых моцных стрэлаў з нашага боку, здаецца, не дахадзіла. Ну, але спадзяюся, ведаеш, што это будзе сёння тое, што называюць редка, но метка. Так, я таксама так думаю. Мне здаецца, все ж таки разыграюцца наши хлопцы. Ну, я плюс трошку незвыкла, конечно, бачу, што крумкачы мусяць гуляць. Ну, я не могу сказаць, што другім нумарам, але, конечно, не валодаюць яны відавочнай ініцыятывы, як гэта бывае у пераважнай большасці матчаў цягам гэтага сезона. Звыкліся мы, што кантралюе наша каманда мяч падоўгу. Што Елизаренко дазмагаўся да апошняга, і аут все ж таки не на карысць нашай каманды, хаця сігналізуе Елизаренко, але Евгену дакладна трэба супакоіцца, што і паказвае Лёша Барану Евгену крыху спакойней. Да, быццам бы ад купрэйчыка мяч пакінуў поле, але не згодны з гэтым галоўны арбітр, падказваў таму ягоны памочнік на лініі. Ну ладно, да, Евгену сапраўды трэба трошку трымаць сябе у руках, а мяч трымаць у нагах, і ўсё тады мусіць быць у парадку. Ну што, на пазіцыйную атаку закладаецца Юні, Евген Прокопчык направа на партнёра па камандзе, і вось такі далёкі дыяганальны перавод, які робіцца недакладным. Адзначым гэта, здаецца, это быў Алихан Фазылаў. Ведаеш, Лёша, часам робяць замены гульцоў, якія вельмі спрачаюцца суддзямі, ці ўжо могуць атрымаць другую жоўтую картку, але ж Евген Елизаренко і так выйшаў ужо на замену, таму яго замяняць. Я думаю, паразмаўляе з ім Сергей Казека ў перапынку, бо на Евгена Елизаренко разлік вялікі, відавочны, як і на Сергея Ленько. Што, зарабляе той кутнік класна. Напэўна, максімум гэтай сітуацыі выціскае Сергей. І кіруецца ў кут поля Коскі на Міката для того, каб выканаць яшчэ адзін кутнік.
для нашай каманды. 38 хвіліна, адзначу, гэта я. Спадзяюся, адзначыцца гэтая хвіліна ў пратаколе. Ось хочацца навес побачыць. Зараз не каб разыгрывалі наши гульцы, а Я скажу, такія канспекты у Сергея Васильевича Казекі ляжалі ў раздзявальні, што я не здзіўлюся нейкім мудрагелістым розыгрышам у выкананні нашай каманды, але пакуль назіраем. Сапраўды, падача ёсць, і хто там выскоквае? Это той же Елизаренко сігналізуе, што была гульня рукой, але трэба працягваць змагацца да апошняга за гэты мяч. І што, ёсць парушэнне, і Роман Сидорович атрымлівае папярэджанне ў гэтай сітуацыі. Галоўнае, каб не было траўмы ў нашага гульца. Ну там, здаецца, Сеня Старыкаў ляжыць на газоне. І ведаеш, Сидорович азначаецца тым, што гэта эмацыйны футбаліст. Таму будзем спадзявацца, што гэта стане штуршком, можа быць, і для яшчэ большай праявы эмоцый, якая выльецца ў другую жоўтую картку, чаму бы не. Хаця, зноў жа кажу, хачу бачыць матч у роўных складах, перамогу. Ну, я б не сказал, что я хочу в ровных складах, я хочу без травм, и как бы нашей команде было простее. Вот что я хочу бачить. Ну што, няма Аўсянніка на полі. Значыць, прабіваць будзе ці Яўген Елизаренко, ці Лёша Баранаў, ці той жа Коскіна Міката. Ты сам Арсений Стариков. Ці сам Арсений Стариков, да, трымае ён дыстанцыю. Ведаш, няма на полі, да, Аўсянніка, няма Казекі, і вакантнай застаецца гэтая роля, але ўсё ж такі пакуль заход на... Нормально ты вспомнил, няма Казекі. Ну, Казека ў минулым годзе, летась жа, торпеды тут са штрафного грала. Конечно. Не дарма прыгадваў галоўнага трэнера нашай каманды. І што? 5 чалавек, нават 7 з невялічкай дзіркай налічвае гэта стенка Юні. Наўпроставы стрэл мы пабачым. Лёша Баранаў правярае штангу брамы Юні. Мы побачим. Лёша Баранаў правярае штангу брамы Юні. Это был стрэл. Ну вось першы небяспечны момант, вельмі небяспечны, скажем так. І паказвае галоўны арбітр, што па мячы, які каціўся, зараз наносіў удар Роман Бабаев, трэба паўтарыць вот ад свае брамы. Ну, бачыш, трошку, можа быць, разгублены, неуважлівы зараз Роман Бабаев, бо ёкнула сардэчка ў яго. Я ўпэўнены зараз, гляжу на тэлефоне, праглядаю гэты удар, класна стрэліў Лёша Баранаў. Калі б трапіў у браму, то, я думаю, не было аніякага шансу у Романа Бабаева. Ну што, напэўна, самы небяспечны стрэл у нашым выкананні дакладна, бо па браме Віталя Загматовіча мы памятаем класны сейф, калі ён выцягваў мяч з дзевяціны. Так бы мовіць, па супернебяспечных момантаў лік пакуль роўны 1-1. На табло таксама лік па-ранейшаму застаецца роўным 0-0. Хаця каманды ўжо на гол, напэўна, нагулялі. Эрл не ўтрымаўся на газоне. Так, ну вось здаецца, што нашы гульцы павінны ўжо на кураджы пасля гэтага моманту атакаваць і карыстацца тым, што крыху разгублены футбаліста Юні, але ж мяч у Юні. Да, ну на куражы трымацца не скарысталася, якраз такі ў простай сітуацыі Януш Ладуцька, як мне здалося, ну, мне здалося простай. Страціў мяч, выбіўшы за бакавую, і пакуль што, парушэнне з боку Крумкачоў, Юні хуценька гэты мяч разыгралі, і ўжо хто? Прокопчик с Фазыловым гуляюць на правом флангу, хаця на левом один Арсень, хочется сказать, Стариков, але все ж таки Арсень Прокопенко. І што? Прокопенко. І нават до свайго брамніка давялі гэты мяч футбалісты Юні. А далёкі ўвод застаецца якраз таки за Янушам Ладуцькі. Што, на чыю карысць свісток? На карысць Юні. Палічыў, што быў мелкі фол у Коске. І трэба уважліва расставіцца нашим футбалістам. Все менш і менш часу засталося да перапынку, і, як мы разумеем, цана гала перад перапынкам, яна, ну, не толькі падвойваецца, але псіхалагічны складнік такога гола выключаць нельга, забывацца пра яго не варта. Умеюць забіць пад перапынак Крумкачы, ведаем мы пра гэта, адзначаліся яны такімі галамі рэгулярна на працягу мінулага сезону. У гэтым сезоне я ўжо не памятаю, ці было такое.
А пакуль у нас нейкія праблемы са здароўем футбаліста Юні, здаецца 17 нумар, там прылёг, гэта Владзіслаў Марозі, калі не памыляюся я. Таксама адзін з найлепшых бамбардзіраў у складзе Юні. Зараз нават і падкажу ягоную статыстыку. А ён другі новы бамбардзір Юні, 8 галоў, 3 галявыя перадачы на рахунку гэтага футбаліста. З тых футбалістаў, якія зараз на полі ў Юні, ён самы выніковы. Александр Шишко пакуль на лаве запасных. Коски ў простай сітуацыі, недакладную перадачу. Аддае без парушэння правілаў тут. Степан Макаров мяч адбірае, і трэба дабараняцца нам, бо потым будзе, конечно, крыўдна гэта ўсё прыгадваць. І пэўнае непаразуменне, конечно, у нас з галоўным арбітрам. Ілля, што думаеш? Ну, не згодна я з яго рашэннямі, але зараз хочу сказаць пра тое, што Коски выправіўся і змог выбіць мяч за поле. Ну, ведаеш, што хочу сказаць я, наши футболісты вельмі часта цягам гэтага матча выключаюцца пасля таго, як вось парушаюць на іх правілы. Хай суддзя судзіць, не выключайся з гульні, гуляй яе да апошняга, бо потым можна, конечно, прыгадваць гэта і шкадаваць. Ну, ведаеш, я скажу, як чалавек, які выходзіў на поле, і як я разумею футбалістаў, што яны робяць. Яны, калі парушаюць, ці, мабыць, калі яны думаюць, што суддзя можа вырашыць, што парушаюць, яны валяцца і пачынаюць яшчэ громко крычаць і да канца ляжаць. Вось так шмат хто з футбалістаў так робіць, таму, мабыць, зараз наши футболисты таксама думают, что судья вырашыў все ж таки свіснуць. Да, і зверні увагу, як класна зараз расставіліся наши футболисты. Евген Прокопчук, уводячи гэты мяч, рассовываў руки ў бокі, показываючи, кому отдавать. Помнік аддаў нашему Евгену Гардзейчыку. Вось так класна разобрали наших дакладней футболистаў суперніка гульцы нашай каманды. Адзначым і гэты факт. Атрымаўся, ведаеш, стандарт не на карысць Юні, а на карысць Крумкачоў якраз такі, але мяч кантралюе, на вялікі жаль, пакуль гасцявая каманда. Я думаю, яна ўсё ж такі пераважае валоданне мячом цягам першага тайма, на вялікі жаль, няма ў мяне статыстыкі. Але па адчуваннях гэта вось менавіта так і адбываецца. Што, Эрл змагаецца да апошняга і выходзіць пераможцам з гэтай мікрадуэлі, даючы магчымасць Георгію Чекуришвілі ударіць, але ягоны стрэл блакуюць наши абаронцы. Лунько класна скідвае на Елізаренку, той наперад. Ну, трэба пабароцца Славе, яшчэ і паслізнуўся. Нічога, але да апошняга навязвае якраз такі барацьбу ён футбалістам абаронцам Юні. Давай адзначым гэта, варта высока прэсінгаваць, шчыльна гуляць з супернікам, і, магчыма, рана ці позна гэта адбудзецца на карысць нашай каманды. Одну хвіліну дадаў галоўны суддзя да першага тайму. Ну што, Алексей Баранов, мабыць, што-небудзь прыдумае, пакуль што на... Казюренко той закидывал у штрафную, але выбиваюць мяч за межы свае пляцоўкі футболісты Юні, але подбираем и другим темпом заходим в эту атаку. Ужо Кухацкаволец рыхтуе напад. И что на Лынько? Классно, Сергей под гэтым мяч падладковаўся, але ўсё ж таки не падладкаваўся. Адзначым, што да апошнюю атаку в гэтым тайме, напэўна, ўсё ж таки яна застанецца за нашай камандай. А сябры, закликаем вас у перапынку, калі што, заставацца з намі, бо калі ўсё добра, то мусім вам паказаць влог пасля першага матча Крумкачоў і Юні, які адбыўся на стадыёне, прабачце за нейкую таўталогію, Дынамо Юні. 5 ліпеня не так даўно гэта было, і побачым мы хайлайты таго матча, які падрыхтавала наша прэс-служба. І што, гучыць свісток на перапынак, сыходзім мы, сябры, адпачываць, лік 0-0. Лік не адкрыты, сітуацыя рэдкая для гэтага сезона, як для адной, так і для другой каманды. Спадзяёмся, галы пабачым у тайме другім, а пакуль адпачываем.
невеличкой діркою налічує эта стенка Юні. На просто вистріл ми побачимо. Льоша Баранов проверяє штангу брами Юні. Всем привет, меня зовут Аня. Сейчас я нахожусь на стадионе Динамо Юни, где нас ждет матч Юни X Labs Крумкачи, который за 3 года нахождения в одной лиге стал, наверное, принципиальным что для одной, что для второй команды. Поэтому мы вам сейчас покажем бэкстейдж нашего матчдея, узнаем у болельщиков, у ребят, правда ли, что это настолько важный матч. Выиграли, с хорошим настроением поехали домой. И является ли это принципиальной игрой? Мы играем в одной лиге уже с ними 30 год, и всегда игры интересны. З Юні ніяк не доросли ще. Лыня делает дубль, вся команда за него мстит. Он сам за себя мстит. Лично для меня это был очень принципиальный матч. Сергей Васильевич, я считаю, полностью мы их разобрали. Я видел сегодня не команду, а воинов, которые вышли ради себя, ради болельщиков. Слава, принципиальный матч. Нас ждет, наверное, что-то очень интересное. Готовил ли Сергей Васильевич как-то более, не знаю, заряжал ли он вас как-то Да нет, по-другому? я думаю, все понимают, насколько ответственный матч, поэтому тут ничего не было такого сверх. Готовились, как обычно, сопернику. Я думаю, мы готовы. Расскажи, как ты считаешь, есть ли доля принципиальности? Да нет, ты в Всем привет, меня зовут Аня. Сейчас я нахожусь на стадионе Динамо Юни, где нас ждет матч Юни X Labs Крумкачи. Готовил ли Сергей Васильевич как-то более, не знаю, заряжал ли он вас как-то Да нет, по-другому? я думаю, все понимают, насколько ответственный матч, поэтому тут ничего не было такого сверх. Готовились, как обычно, сопернику. Я думаю, мы готовы. Расскажи, как ты считаешь, есть ли доля принципиальности в сегодняшнем матче? Да, естественно, есть. А почему? Гэта можна было відаць по 3 сезонам, то, что мы уже давно гуляем с Юни, то, что всегда команда занимает высокие места. За спиной у нас какой-то большой плакат, и на самом деле у нас какая-то история таких перформансов, даже противостояние между болельщиками команд. Расскажите, что вы сегодня приготовили? Это наш Никита, он у нас такой молодец, дизайнер, придумывает каждый раз новый плакат. Делает всегда это от души, у него всегда получается. Выиграли каждую борьбу, выиграли, с хорошим настроением поехали домой. Давай. Крумкачи. Все как надо. Раз, два, три. Крумкачи! Идет 25-я минута, счет все еще 0-0. Очень много фолов. Настолько грубых, что даже Сергей Лынько, ему понадобилась помощь второй раз на поле, и сейчас он
получает помощь от медперсонала тем, что у него разбита бровь, рассечена, идет кровь, и мы играем в меньшинстве. Гол на 33-й минуте, выходим вперед благодаря Сергею Лунько. Он в повязке показал свое вот это вот настырство, мужество на поле, скажем так. Ну, немножечко подправили прицел Сергея Лунько. Давайте искать в этом позитив какой-то, да? Ну что ж, уходим на перерыв со счетом 1-0. Надеемся, что ребята выйдут еще более заряженные, потому что по их глазах было видно, что они настроены, они горят, они хотят бежать и побеждать. Очень верим в Сергея Васильевича, что он найдет еще нужные слова для команды, чтобы еще больше их взбодрить. Паш, прошел первый тайм, мы побеждаем. Как тебе игра? Ну, слушайте, как бы первые, наверное, минут 30 так немножко тяжеловато было, вот, и потом Серый Лунько, наверное, заработал, для себя лучшую, скажем так, травму, вот, дал эту дуру издалека. Я думаю, что потом ребята включились после 30 минут и начали больше инициативу на себя брать. Я думаю, что во втором тайме еще, чтобы не расслаблялись, в таком же духе продолжали, то все будет круто и победа будет за нами. А вот скажи еще с точки зрения нашего игрока, да, бывшего, являются ли такие матчи принципиальными? Вот именно с июня за 3 сезона? Конечно, тем более они там пугало ставят, который уже сезон подряд. Я думаю, что 100%. Леш, ты застал такие матчи, как матч с Ислачью, вот принципиальный дерби, вот этот вот с Торпедо. Как ты считаешь, является ли матч против Юни таким же по уровню принципиальности, скажем так? Думаю, что на сегодняшний день да, учитывая, что мы играем в одной лиге уже с ними 3-й год. И все... Всем привет, меня зовут Аня, сейчас я нахожусь на стадионе «Динамо Юни». Скажем так. Думаю, что на сегодня нашей команды. Так что думаю, да. Сереж, ты наш давний болельщик. У нас были дерби с Ислачью, с Торпедо, и вот сейчас Юни. Является ли это принципиальной игрой? Ну, не ведаю. Мне подається, що з Торпедо було саме принципове, як на мой погляд, серед гэтых трьох. Ну, з Юні ніяк не дорослі ще. Юні не дорослі? Так, може бути, праз пару гадоў, калі мы будем працягваць в другой лізе гуляць, не ісці наверх, то, может быть, станет принципово. Вспомни какое-нибудь принципиальное дерби Крумкачев. Ну, одним из самых принципиальных бытность мою в клубе это были игры с Ислачью, потому что тоже там точно так же, как и в играх с Юни, там и многие игроки переходили из команды в команду. Там, ну, здесь, конечно, чуть меньше, но там вообще было много. И очень всегда хотелось у них выиграть, потому что мы долго не могли выиграть у Ислачи. И там были высказывания острые со стороны нашего клуба, со стороны тренерского штаба Ислачи. И тогда это было круто, очень много было эмоций, искр. И это всегда привлекает болельщиков, вызывает эмоции. Поэтому это было круто. На самом деле было обидно проигрывать им, но тем приятнее побеждать в таких матчах. Лыня делает дубль, вся команда за него мстит, он сам за себя мстит. Очень много фолов, очень грязно играет соперник. Понятно, что футбол, понятно, что тут у нас не фигурное катание, но не настолько, что, ну, правда, это очень некрасиво. Это мое личное мнение, если что, никого не хочу обидеть, задеть. Наверное, вы заметили, что сегодня у нас как-то непривычно мало разговоров с нашими игроками. Это все делается специально. Если что, это не то, что они с нами не хотят разговаривать. Я надеюсь, вы поняли мою мысль. А это делается специально, потому что ребята всем своим видом показывают свой настрой, и просто не хочется им мешать, их отвлекать. Это
наши крумкачевские ребята за воротами. Ребят, как вам матч сегодня? Хороший матч. Ты тебя накричали? Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть накричали. Кто на тебя накричал? Ну, мы не будем воспринимать это всерьез, да? Он пропустил 2, его наказали голами. Зыга хорош, блядь, ну Я скажу так, ради такого нужно играть в футбол. Я видел сегодня не команду, а воинов, которые вышли ради себя, ради болельщиков, и мы доказали, что мы не просто так существуем. Поэтому давайте всех с победой! Раз, два, три. Ну что ж, побеждаем Юни на Динамо Юни со счетом 2-0. Дубль на счету у Сергея Лынько. Я поздравляю вас, поздравляю команду, поздравляю себя с этой победой. Ну что ж, наш несчастливый стадион потихоньку начинает становиться счастливым. Невероятные эмоции, просто накал каких-то страстей, фолы, травмы. Но наша команда показала, что она команда, и она готова бороться и доказывать на каждом отрезке вот этого вот поля. Поэтому сейчас поговорим с ребятами, и спасибо за просмотр. Жень, поздравляю с победой. Поделись эмоциями от этого матча. Спасибо большое. Ну, играли две команды, наверное, примерно одинакового уровня, да. Переиграли 2-0, еще что сказать, забили на 2 гола больше. Матч невероятный по эмоциям. Остановили победную серию Юни. Конечно, все у нас идет. Победа сегодня великолепная. Эмоций нет вообще. Эмоции нереальные, конечно, накал такой, что не передать словами. Честно скажу, было перед игрой какое-то небольшое волнение, потому что лично для меня это был очень принципиальный матч, потому что перед Крумкачами я пошел на просмотр в Юни, и мне там очень деликатно отказали, и поэтому я готовился к этому матчу как морально, так и физически, то есть я очень доволен, что мы выиграли. Голами отличился Сергей Лынько, у него травма, я могу ошибаться, но потом ты немножечко так отомстил за Сергея Лынько, было ли это так? Не отомстил, просто немножко тоже игра грубая пошла, немножко никто не хотел уступать. Это просто пыл борьбы. Такое бывает, что иногда арбитр дает больше борьбы, как говорится, больше играть, не свистит. Ну, из-за этого какие-то начались вот эти вот небольшие грубости. Но это остается на поле, я думаю, всегда как бы так. И болельщикам, наверное, смотреть, наверное, такой накал борьбы, где идет борьба, никто не хочет спать. Две команды, одна идет на первом месте. У нас, конечно, задачи тоже самое максимальное выйти. Просто вот 2 игры мы, грубо говоря, сами себе. Но сейчас набираем ход, дай бог, что выиграли. Ты выходил сегодня против Вадима Прокопенко, это наш бывший игрок, он достаточно техничный. Было тебе непривычна эта позиция? И было ли тебе тяжело играть против такого игрока? Ну, позиция, да, непривычная после центра играть. Я на камеру виключу. О, зараз пішов гук, да?
Што, сябры, вяртаемся на другі тайм матча Крумкачы Юні X Lab, 17-й тур на чэмпіянаце Беларусі па футболе ў другой лізе. Мінскі дывізіён. Сёння на ваши ўласныя вочы. Гэты матч для вас каментую я, Алексей Барисевич і Ілля Кураленко. Ілля, пасля першага тайму 0-0 вяртаемся на гэты матч. Тым больш у нас багата заменаў адбылося, наколькі я разумею. Зараз будзем разбірацца з імі усімі. Так, прывітанне, сябры, з кім не чуліся. Ёсць 3 замены. Выйшлі на поле у нас Евген Радзькоў замест Максима Казуренкі. Ну, то бок замена, в принципе, по позиции, трошки так забегаючи наперед, можем отзначить гэта. А у складзе Юні адбылася двойная замена. Давай разбираться. Поля Эрл покинул докладно и Владислав Морозик, наколькі подказываюць мне, нумар 17. Поле покинул, а у гульню выйшаў, вось так раз таки уступіў найлепшы бомбардзір Юні, всего, в принципе, нашага мінскага дывізіёна. Это Александр Шишко. 15 мячоў, нагадаю, на ягоным рахунку за ураджайную і за Юні ў гэтым сезоне. І таксама Александр Кротаў, нумар 13. Ну, гэта такое ўзмацненне, напэўна. Атаку для Юні, то бок я разумею, што Юні хоча гуляць на перамогу ў гэтым матчы. Можна і такую выснову зрабіць. Не факт, што яна будзе праўдзівай, але паглядзім. Давай скажем такую выснову, што на пачатку Кротаў і Шишко пачыналі з лавы, што даволі странна, бо Шишко лепшы бомбардзір, а Кротаў моцны гулец Юні, таму цікава, што яны пачыналі з лавы, але ж вось такія замены. Ну, яшчэ давай нагадаем, што ў першым тайме была ранняя замена, выйшаў Евген Елизаренко замест Іллі Зайцева. Да, і слухай, ведаеш, што адразу звяртаў увагу, такі нізкі падаецца наш навічок, я не звяртаў увагу на ягоны рост, але адсюль выглядае вельмі невысокім наш Евген Радзькоў. Але зачым поспеху нашому футболісту, і пакуль не разумею я, што ж за рашэнне прымае Вадзім Ленковскі, але паказвае ён у бок брамы Крумкачоў. Давай нагадаем, хто сённяшні матч абслугоўвае. Это Вадзім Ленковскі, ягоныя памочнікі Александр Чернік і Юрий Харуженко, резервовы сёння Дмітрый Коржик, смач наесці, і інспектор сённяшняга матчу это Станіслав Савіцкі. Ну, ведаеш, не паспелі мы ў другім тайме прадставіць гульцоў каманда, а суддзю ўжо прадставілі. Не вельмі гэта добра. Ну да, звярнуў я на сябе ўвагу сваім рашэннем. Пакуль для мяча 47 нумар Роман Дурков, капітан Юні сёння, і літаральна ў паўзе агучым стартавыя склады каманд з улікам ужо тых замен, якія адбыліся. Евген Гардзейчук упэўнены на Коске. Ці будзе хуткая атака? Думаю, не. Не зачаплюся за гэты мяч. Евген Елизаренко, які не са стартавых хвілін гэты матч распачаў. Ну што, давай я хуценька прабягуся па складзе Юні X Lab. Сёння яны выступаюць у наступным складзе. Браму абараняе першы нумар Роман Бабаев, другі Алихан Фазылов, 4-й Евген Прокопчик, 15-й Роман Сидорович, 18-й Георгий Чекуришвили, 21-й Арсень Прокопенко, 32-й Артур Купрейчик, 47-й Роман Дурко, капитан команды, 88-й Степан Макаров і свеженький 13-й Александр Кротов і 14-й Александр Шишко. У паузе агучым стартовый склад Крумкачоў, пакуль Дурко аддае перадачу. Ну, этой прострел, які стаў перадачай на Віталя Загматовича, той адразу на Лынько. Чамусьці Сергей не включыўся, і давай стартовый склад Крумкачоў. Агуч, калі ласка. Брамнік команды, першы нумар Віталь Загматович, 5-й нумар капітан команды Януш Ладучка, 7-й Коскін Наміката, 8-й Арсень Стариков, 13-й Андрей Кухоцкаволец, 16-й Евген Гардзейчук, 18-й Алексей Баранов. І давай я перапыню тебе, прабач, жолтая картка у Романа Дурко у простай сітуацыі, атрымлівае папярэджання Роман, неўдала адпрацаваў мяч, зачапіўся за той Слава Попава і парушыў на ім правілы ўжо вымушана Роман Дурко. Адзначым лік па жолтых картках у нас робіцца роўным 2-2, калі што. Давай хутенька скарыстаемся і ўсё ж такі разбярэмся. 18-й Алексей Баранов, 77-й Вячеслав Попава, 89-й Сергей Лынько, 21-й Евген Елизаренко і 44-й Евген Радзькоў. Галоўны трэнер каманды Сергей Казерня. Ну, а зараз небяспечны момант. Коска Наміката у мяча. Спадзяюся, будзе навес. Я спадзяюся, што будзе гол. Неважна як, якім чынам, але будзе гол. Вельмі высока, якраз такі навесная. Ой, ну!
І ўжо нажніцамі, бакавымі нажніцамі, калі не памыляюся, я спрабаваў прабіць Слава Папава, не атрымалася ў яго гэта. І вось Коскі трошку неўдала згуляў у гэтай сітуацыі, скінуўшы мяч наперад. І, здаецца, без парушэння правілаў адбіраюць мяч нашыя футбалісты. І што? Офсайд. Все контролировал Виталий Зигматович, хотя чуем, что з заўзятарскай трибуны Крумкачоў даносіцца, што в офсайдзе быў. Ну, я так само внутры так ужо нервуюся на суддзю. Спадзяемся, што стрымаем свае нервы. Я спадзяюся, што твой нерв не перадасца мне, бо я калі пачынаю нервавацца, то суддзі мала як бы не пакажацца. Мне хочацца сачыць за футболам, а не за дзеяннямі суддзі. Сёння, нагадаю, гэта Вадзім Ленковскі. Адзін матч гэтых каманд ён абслугоўваў, ну, дакладней, матч Юні. Гэта быў Юні з трактарам, які скончыўся перамогай 5-0. Ось, пакуль такім лікам нам не пахне, пакуль лік на табло, як бачыце, 0-0. Першы тайм все ж таки, ну, быў досыць роўным, хаця з перавагаю Юні, напэўна, варта адзначыць гэта, а па такіх супернебяспечных момантах лік, напэўна, все ж таки 1-1. І што? Зигмантович з Радзьковым не могуць разабрацца ў гэтай сітуацыі. Ну вось, гэта ўжо другія дзеянні навічка. Слухай, калі паказвае ў гэтай сітуацыі галоўны арбітр, што трэба Сідаровічу падымацца, дык гэта была сімуляцыя. За гэта даюць жоўтую картку і выдаляюць Сідаровіча. Ну вось, ты ўжо таксама на нервах. Ну я просто, да, каментую. Я думаю, лепш за мяне правілы ведаюць гледачы сённяшняй трансляцыі. Вось, я раней думаў, што, ведаеш, даюць жоўтую, калі футбаліст там падае, апелюе, сімулюючы, вось тады жоўтую. Лишь не, здаецца, даюць вось просто ў выпадку сімуляцыі відавочнай. Вось, таму тут, канешне, можна было б і... Ну, ладно, зноў жа, я не маю кваліфікацыі, таму не буду припісваць сабе нейкіх звышкампетэнцый. А пакуль адзначым, што не разабраліся ў этой сітуацыі Зигмантович з Радзьковым, і было вельмі небяспечна. Ну, там здаецца, што крыху Віталь штосьці незразумелае зрабіў для мяне, бо Яўген Радзько гуляў да апошняга і нармальна гуляў, трымаў гульца, здаецца так. Прыгадай, калі ласка, Радзько, хто, што ён, адкуль з'явіўся? Ну, вось, гэта навічок каманды. У мінулым сезоне ён гуляў за цэнтр футбола, у гэтым сезоне гуляў за цэнтр футбола У-17 і таксама за зборную У-17. Зборную Беларусі, прыгадаем, так, зборную Беларусі У-17 гуляў. Вось, самы малады, здаецца, зараз гуляць каманды. Да, зараз, канешне, Баранаў на жоўтую нарываўся, спрабуючы спыніць атаку Юні, пакуль мне не падабаецца, што мы бачым на пачатку другого тайма. Трэба збіць гэты тэмп якраз такі Юні, бо яны вельмі зараджанымі, вельмі агрэсіўнымі, вельмі накіраванымі на нашу браму выйшлі. Ну вось так жа першы тайм таксама пачынаўся, больш небяспечных момантаў было ў Юні, але ж нічога не атрымалася. Тады, спадзяемся, што і зараз не атрымаецца. Ну і пра Радзькова я яшчэ просто што хачу дадаць, ён не проста гуляў за цэнтр футбола, а стаў па выніку бронзавым прызёрам другой лігі. Крумкачы, нагадаю, срэбраныя ўзнагароды забралі ў мінулым сезоне, а гэта таксама, мне здаецца, сур'ёзнае дасягненне такого 17-гадовага хлопца. Кутнік Юні назіраем мы. І хто першы на мячы не разбіраецца? Коскі з Зигмантовичем. Звычайна чуем мы Віталя добра і здалёк. В этой сітуацыі не пачуў я ягоны голас, можа і забыўся падказаць Коскі, але Кутнік на карысць не нашай каманды. І, канешне, то, як распачынае другі тайм нашай каманды, ну, як бы аптымізму не ўсяляе, але спадзяемся, што вось гэты стартавы запал футбалістаў Юні, ён хутка неўзабаве скончыцца і скончыцца без нейкіх наступстваў для нашай каманды. Пакуль назіраем Кутнік, які будзе выконваць свеженькі Александр Кротаў. І зноў жа, трэба упэўнена гуляць Віталю Зигмантовичу, расставіўшы сваіх футбалістаў. Папава выбівае мяч далей на Ленько, таго штурхаюць у спіну. Давай, Сергей. Рукой трошку, як мне здалося, падыграў сабе Сергей, не так важна для мяне гэта. Папава прессингуе. Яшчэ. До конца гуляе Слава, але ж упэўнена гуляе Роман Бабаев. Ну да, такімі тэмпамі мы можам пабачыць вельмі хуткія замены яшчэ ад Сергея Казякі, бо пакуль, канешне, не ўражвае наша каманда на пачатку другога тайму, і трэба неяк мяняць. Так, ну, пакуль што трэба супакоіць крыху гульню з нашага боку. Адзін Кротаў, была магчымасць стрэліць па браме, але гэта ўсё ж было больш падобна на прастрэл.
І вельмі просто атрымалось развернуться Кротову. Гэта такое у штрафной плошчы недопустимо. Віталь Зигмантович, уже бачиш, звиклися ми до близьких розіграшів от нашего брамника, а зараз будет далеким водом закидывать мяч наперед. Так, тому що пресингує Юні, і тому що треба супокоювати гульню. Мабуть, так вирішили поспробувати супокоїти. Ну, вот такая тренерская установка на сегодняшний матч была. Покуль все той же Кротов. Правый фланг покуль переиграе нашу оборону ушчент. Леша Баранов без порушения правил змагаецца адабраць гэты мяч. В таку богу не фіксуе яго зараз галоўны арбітр. І Сеня Стариков супраць Кротова. Да, Кротов покуль классно выглядае на пачатку другого тайму. Так, ну, яшчэ свежы гулец, але і так само добрый гулец, все ж таки. Моцны. Ну да, здаецца, мае досвед гульні ў першай лізе гэты футбаліст. Таму як бы ўзровень яго і адразу адчувальны для нашай каманды. Ну, шчыра кажучы, у Юні моцны склад. І вельмі моцная лава запасных, склад якой мы не агучвалі. Пра гэта, можа быць, у паўзе варта будзе згадаць. А пакуль Віталь Зигмантович все ж таки адбівае гэты мяч, хаця было парушэнне правілаў на ім і трымаецца за руку Віталь. Не хацелася бачыць вымушанай замены брамніка нам на пачатку другого тайма, хаця пачаткам это ўжо назваць складана, 11 хвілін адгулялі каманды, і пакуль, канешне, відавочная перавага ў валоданні і ў стварэнні небяспечных момантаў, канешне, у Юні. Ну что, давай, мабуть, прочитаем, кто на замене, скажи, кто у нас. Давай, пакуль ёсць магчымасць у нашай каманды, але літаральна пад мае словы трошку не паразумеліся Лынько з Коскі і не зачапіўся Сергей за мяч. Ведаеш, вялікі разлік у мяне на Сергея ў такой сітуацыі, што ён індывідуальна недзе зможа прайсці оборону Юні і все ж таки адкрыць лік на карысць нашай каманды, бо досведчаны футболіст, ад якого мы чакаем вось такіх дзеянняў. Добренька, лаву запасных Крумкачоў я агучу. 19 Алексей Дашкевич, гэта брамнік, 3 Мікіта Аўсяннік, яго з'яўленне можа быць цалкам лагічным. 20 Іван Каленскі, 21 Елізанька ўжо на поле з'явіўся, Ростислав Серый нумар 23, 79 Егор Антонович, 83 Тимофей Мельник, 96 Микита Кухтик и 99 Артур Лукашевич. Это что тычется лавы запасных нашей команды. Есть пауза, озвучка, ласка, что у Юни. Номер 16 брамник Владислав Головко. Головко, здається. Головко, пробачте. 95-й номер брамник Тимофей Тиханович. 3-й Иван Суша. 5-й Павел Вакулич. 7-й Сергей Булынёнок. 22-й Олег Засохов. 29-й Дмитрий Харнауцов. И 97-й Вадим Прокопенко. Да, і по твоїм слову, заробляє кутник наша команда, улічуючи те, як пакуль не шмат гэтых моментів, треба користатися кожним пау-моментом нашій команді. Ну що, Леша Баранов уже трапив у штангу сьогодні, а зараз може головою трапити і у браму. Здається, Микита Аўсянік побіг розмінатися, так? Я так само зверну на це увагу. Одне питання, чи це планова розмінка, чи це вже під вихід на заміну. Я думаю, неўзабаве побачимо і гэта, а пакуль ля мяча Коскі на Міката будзе шукаць галаву чыю. Пакуль гэта была незразумела чыя галава, бо мітусня ў штрафной, мяч просто не мог знайсці ніякага гаспадара, а пакуль Коскі другім тэмпам на верхнюю штрафную попала на Януша Ладуцьку і не атрымліваецца таго удар з ходу, так бы мовіць. Пайшоў ён вышэй, нашмат вышэй. І Роман Бабаев хутенько, бачиш, що Юні докладно час не тягне. Юні, відчуваючи, що імпульс таки отримала команда, на початку другого тайму спробує гэты імпульс реалізувати, конечно, і конвертувати у перевагу на табло. І що, черговий, да, черговий свисток не на користь нашої команди, не буду я його коментувати, важно доборонятися зараз, Баранов. Той самый Кротов на правом флангу, на Дурко. Прострельвае і надзейна, упэўнена гуляе ў этой сітуацыі Януш Ладуцька, і мяч ледзь не трапляе ў дыктарскую стадыён Арцар БДУ. Нагадаем, гэты матч глядзім мы на сямашкі 13. І што, Дурко хутенька адразу ж на Кротова і... Ну цікаво зараз гуляць. Так, уже на упэўнена, просто трэба выбіваць
вырашылі так наши гульцы. Сеня Стариков апярэдзіў гэтай сітуацыі якраз такі Кротава, класна адгуляўся з намікатай і няўдалую перадачу аддае, хаця была гульня рукой, сябры, пабачце, трошку заговор сёння, гэта важна, папала на Коскі. Ёсць шанец класна прабіць у Коскі, хто забярэ гэты падбор, не Слава Папава, а Арсень Прокопенко. Даволі упэўнена адбіў удар Коскі Роман Бабаев, але гэта момант. Трэба ўжо нашай камандзе на сваю чаргу карыстацца вось гэтым атрыманым імпульсам. 13-й гэта Кухацкаволец навешаў штрафную, Януш паслізнуўся і трэба адабараняцца ў гэтай сітуацыі. Кухацкаволец, і што, было парушэнне правіл з боку Януша Ладуцкі. Можа быць і добра, але без жоўтай карткі абышлося. Сідаровіч размаўляе з галоўным, і ён можа і дагаварыцца, бо ёсць на ягоным рахунку жоўтая картка, атрыманая ў першым тайме. А пакуль хуценька разыгралі гэты мяч футбалісты Юні, Макараў на Прокопчыка. І той на Дурко, памыляецца Дурко з перадачаю. І аут зарабляюць футбалісты Крумкачоў. І нечым відавочна незадаволены Дмітрий Навіцкі, асістэнт галоўнага трэнера. Нагадаю, Сергей Паўлюковіч узначальвае Юні X-Labs. І трэба ля свае штрафной разабрацца нашым футбалістам. Зігмантовіч ужо з мячом на Радзьковай. Цікава, што, канешне, не карыстаюцца вось гэтым правым флангам футбалісты Юні, улічваючы выхад вось такого маладога, свеженькага, новенькага футбаліста ў складзе нашай каманды. Але не той, каб я ім зараз падказваю. Ну, мабыць, не разлічвалі ўвогуле на выхад нашага маладога гульца Юні. Папава да апошняга прэсінгаваў Романа Бабаева. Але не разгубіўся наш былы брамнік Роман Бабаев. І выбівае мяч наперад. А там што, ляжыць на газоне хто? 21-й ці 32-й? Складана мне адсюль пабачыць, але сігналізуе Вадзім Лінкоўскі, што трэба выйсці на поле доктару Юні. Гэта сёння, як і заўжды, Міхаіл Партноў. Ну, в любом выпадку, зычым здароўя гульцу Юні, хто бы там не быў. Ну што, пакуль ёсць магчымасць у футбалістаў, да, трошку атрымаць дозу допінга ў выглядзе вадзічкі папітай, бо сёння па-сапраўднаму горача, як і на газоне, так і, ў прынцыпе, на дворе сёння па-сапраўднаму летняе. І, магчыма, рыхтуецца на замену, я бачу, у складзе Юні Вадзім Прокопенко. Знаёмае нам прозвішча, футбаліст, які 10 мячоў настраляў за другую палову мінулага сезона ў складзе Крумкачоў. Памятаем два ягоныя мячы ў фінале другой лігі. Неўзабаве з'явіцца ён на газоне. Першы матч у яго не зусім атрымаўся, класна дзейнічаў супраць яго Яўген Зайцаў. Ну, зычым паўтарэння такога самага перформансу. Ілля Зайцаў, прабачце, да. Што, вось у нас по наступнай паўзе будзе замена ўсё ж такі? А у нас рыхтуецца Мікіта Аўсяннік-Вейце на поле. Ну, здаецца, гэта калі па пазіцыі, то замест Кухацкавольца. Магчыма. А можа нечым вырашыць зараз здзівіць Сергей Казека? Бо, ведаеш, ну, Аўсяннік як бы не супер надзейны на сваёй пазіцыі у выкананні абарончых абавязкаў, як мне здаецца, такое ўражанне маю. А зараз трэба як мага больш надзейна гуляць у абароне, можа і ў цэнтр поля кудысьці скіруе яго. Баранаў трымае гэты мяч на Коскі. Адгуляліся з Баранавым, але трошкі у шырыню гэты мяч пайшоў. І Сеня Стариков звальваецца ў таго мяч з нагі. Ну, вось не паспеў ён прыстраляцца, толькі другі стрэл у Старикова, здаецца. І замест 13-го нумара, так, замест Андрэя Кухацкавольца выходзіць Мікіта Аўсяннік. Всё па пазіцыі двух крайкоў ужо замяніў Сергей Казека. І флангі абаронца у нас свежыя. Ого, памыляецца Юні, і ёсць шанец Крумкачам адкрыць. Ой-ой, блин! Адкрыць лік у гэты матч. Сеня Стариков прыгожа гуляў.
А Сергей Павлюкович тим часом наривається на другое папярэджанне, то, каб быць выдаленым з поля. Я не разумею, чаму ігнаруе гэта галоўны арбітр матча. Але нам было больш усцешна і прыемна, калі б лік на табло зараз стаў 1-0 на карысць Крумкачоў. Кротаў абыходзіць аднаго другога і дае дакладна на купрэйчыка ў гэтай сітуацыі. Цягнуць мяч футбалісты Крумкачоў. Канешне, ліберальнічалі галоўны арбітр у дачыненні Сергея Паўлюковіча. Вельмі прыгожа гулялі нашы гульцы, але ж не вельмі моцны быў удар. Это не удар нават акцэнтаваны атрымаўся, такое пачуццё, што спрабаваў зачапіцца, апрацаваць гэты мяч Сеня Старыкаў. Ну, это па маіх такіх адчуваннях, не ведаю. Трэба пераглядаць, там дзесьці і пятку я бачу, і штосьці вельмі прыгожае. Трэба пераглядваць, але ж... Значит, не маем на гэта часу, сябры, калі будзе паўтору трансляцыі. Звярніце на гэта ўвагу. Супраць Віталя Зыгмантовіча зараз быццам бы без парушэння правілаў гуляюць футбалісты Юні, і трэба разражаць абстаноўку ў межах свае штрафной. Свежы Вадзім Пракапенко прыгадвае, колеры якога клуба ён абараняў летась, і недакладным ударам азначаецца. Тым часам замена ў складзе Юні яшчэ адна адбудзецца. Знаёмае нам прозвішча Сергей Булынёнак на поле з'явіцца і заменіць нумар 88, гэта Сцяпан Макараў. Да, у каментарях вялікай актыўнасці не назіраю, відавочна, як і вы сочыце за футболом. Бачу толькі, што дзячыць каментатарам. Сябры, дзячым вам, што праглядаеце гэты матч разам з намі. Нас да халеры, як я бачу. І спадзяюся, нас будзе большаць, калі лік будзе заставацца менавіта такім, ці нехта з каманд адкрые лік. Будзе яшчэ больш цікава назіраць за гэтым матчам. Ну што, Кротаў і ў гэтай сітуацыі не памыляецца, пакуль КПД гэтага футбаліста блізкі да 100%, як мне здаецца. Класна, ён выйшаў на замену, адзначым і гэта. Ну, быў незразумелы удар стрэлу яго, калі ён развернуўся на 360. Ну, на 180. Так, на 180. З нас двоіх так, наверное, больш ты, але ладно, будзем разбірацца з гэтым потым. Не так гэта ўсё важна і істотна, важней тое, што Коскі пакуль захоўвае валоданне за нашай камандай, а тут быццам бы без парушэння правілаў сведчыць пра гэта галоўны арбітр. Разбіраюцца футбалісты Юні, але мяч за Крумкачамі. Сеня Старыкаў направа падключае свеженькага нашага Еўгена Радзькова. Так. І ўжо з контратакі гэтая атака ператвараецца ў атаку пазіцыйную. Елизаренко і губляе мяч. На вялікі жаль, давай азначым, што 67-я хвіліна стартавала, палову другога тайма мы ўжо прагледзелі. Засталася яшчэ яго другая палова, якая, магчыма, вызначыць лёс таго, хто зойме першы радок у гэтым дывізіёне. У паўзе нагадаю пра турнірнае становішча. Лейнко штрафную выдае, але выдае недакладна. І свеженькі Вадзім Пракапенко, не атрымліваецца ў яго прайсці нашага свеженькага Радзькова. Адбіраем гэты мяч і быццам бы зноў не фіксуе парушэння правілаў галоў. І трэба падымацца нашым футбалістам, бо ляжыць на газоне зараз, здаецца, Сергей Лынько. Не реагуе на гэта галоўны арбітр. І што, Януш Ладуцька пакідае мяч Віталю Зыгмантовічу. Бачым, што ўжо нават Казюренка на лаве запасных не стрымліваецца, бо атрымаў пэўнае пашкоджанне. Сергей Лынько, ведаеш, можа быць, гэта будзе добрым званочкам на карысць нашай каманды. Памятаем, як пашкоджанні Сергея сказаліся ў матчы першага кола, як ён завёўся, адзначыўся дуплетам у тым матчы. Ну, так, галоўнае, каб гэта не была траўма, і каб ён смог прадолжыць гульню. І паказвае, што трэба з'явіцца на поле доктару нашай каманды. Гэта Эдуард Александрович Калілец, сёння прысутнічае на матчы, таму выконвае абавязкі доктара, пакуль ён ужо на поле выбягае Сергей Лынько і на ногі ўздымаецца. Трэба, напэўна, разбегацца, расхадзіцца нашаму Сергею. Хаця пакуль ён не вельмі ўпэўнена перасоўваецца і размаўляе з арбітрам, можна дагаварыцца і да жоўтай карткі, бо вельмі актыўныя размовы, перамовы вядзе з галоўным зараз наш нападнік. Ну что, замена новых у нас няма. Так, ну что, давай пригадаем, напэўна, турнірнае становішча, што ў нас у табліцы перад гэтым матчам было. У табліцы расклад прыкладна такі, што Юні на 6 пунктаў апярэджвае Крумкачоў, але пры гэтым мае на матч больш. То бок у выніку сённяшняй перамогі
І якраз таки у виніку перемоги Крумкачов у пропущеному матчі ми по виніку ось якраз таки особистих зустріч мусимо опереджувати Юні, але повторюся, це у випадку перемоги у сьогоднішньому матчі над суперником. Эту перемогу ще треба здобути. Я так трошки видаю своє хвилювання, бо покуль гульня така, ну, ведеш все ж таки за ініціативи з боку Юні, як мені здається, можеш не погодитися ти со мною, хоча давай згадаємо той факт, що трошечки вже подравнялася на опошні хвилини. Так, але я все ж таки покуль що погоджуся з тобою. Тому що все ж таки ініціативи більше у Юні. Але ми можемо вирішати. Ми Крумкачі, як кажуть, да. Уміємо витягувати і тяжкі матчі, в принципі. Ну, видиш, зараз уже Сергій Ленько полежав на газоні. Отпочил, отдыхался и готовы класть баночку другую. Ого, ось який класний стрел. На великий жаль, вельми простий здобича він став для Романа Бабаєва, але, ну, як кажуть, за пригожость однозначно подобайка. Прогляди таким моментом можна понабирати. Ну і ось почав вже, здається, Сергій Ленько, як у минулому матчі з Юні, він дав йому некий імпульс, його травма голови. Зараз так само полежав на газоні, і, мабуть, буде імпульс так само. Поглядимо. Фазилов далеко наперед накеровує м'яч, але забираються наші футболісти, але ненадовго, на великий жаль. Класно Льоша Баранов дозмагався, і Славі Попаву треба до опошнього пресингувати футболістів у білих футболках, бо високий пресинг часто дає плен. І класно Сеня Стариков до цього пресинга підключився і вже не ведають, що робити футболісти Юні. Ось таким ось виносом спробують просунути м'яч наперед. Але Євген Гордейчик спокійненько забирає цей м'яч. Тільки ось передача не отрималася у Євгена. Отчув він пресинг Юні і трошки поспішався з прийняттям рішення. 72-га хвилина матчу стартувала, що мені нам назирати за футболом у гэтым матчі. Напевно, ще нагадаємо про матчі тура, які відбулися, які нас чекають. У п'ятницю, здається, Макслайн 2 зазнав перемогу у матчі супроти Дюшара БФСО, але обидві ці команди нам якби у меншій ступені цікаві. Ліг 3-2 був тим матч, то був цікаво, було видовищно. А сьогодні, після нашого матчу, ще можна поглядіти дві зустрічі у нашому дивізіоні. Передусім нас цікавить матч поміж автозаводцем і енергетиком. Ось, а так само сьогодні ще буде матч поміж, я зараз сябри підгляжу свої нотатки, про це пізніше, бо мусимо оборонятися ми. Так, Коска на Миката. І на Попава був не готовий, але був в офсайді. Да, і ведаю, що не саме цікава і потрібна інформація, але сьогодні ще чекає матч Туркспора і Ураджайна. Ну, цей матч вже докладно ні на що не впливає, а ось гульня наших непосередніх суперників, енергетика і автозаводця, ну, за цим цікаво буде поназирати. Заудіємо ті за енергетик, ті за нічию, це все буде на користь Крумкачов. А покулі аут на нашій полові поля Сеня Стариков не справляється у цій ситуації, губляємо м'яч, Сидорович його підбирає. Супроти його Льоша Баранов, довгоногий Льоша Баранов відбирає той у Романа Сидоровича. І ось бачимо у гульні свіженького, новенького дебютанта Євгена Радькова. 17-годовий футболіст, нагадаю я, і двойна заміна у складі Крумкачов рихтується. Підкажи, Ілля, хто на полі з'явиться, коли ласка. На полі з'явиться номер 20 Іван Каленський і номер 23 Ростислав Серий. Замість кого, поки що ми не ведаємо. Да, Каленський видовочно, в яку зону з'явиться, да, а з Серим можуть бути сюрпризи трошку. Каленська я так складно прогнозувати, але Слава Попава не вельми уразливо виглядає. Ну, не ведаю. Мені подобається сьогодні Слава Попава, і він вельми, здається, і він високоякісно гуляє. Мені його гульня подобається. Ну, добренько, що у нас міркування часом розходяться, але важливо буде зараз то, замість кого з'явиться він по міркуванню Сергія Козєки, а покуль Дурко прострілює, туди, де нікого нема. Але опинився там все ж таки Артур Купрійчик, стрілив по нашій брамі, але на велике щастя, удар гэты був заблокований. Що, є пауза, є можливість провести, напевно, двойну заміну. Так, ну...
Я уже на табло подглядел, коли что-то резервовое. Давай, я ще не бачу тому ставку. Моє міркування Коски і давай Славу так само Попаву по позиції замінь. Мне здалося, я 89-й номер побачив на вихід, тому Сергій Ленков все ж таки поле покине, хоча за все, коли не помилився я. Але все это у ближайшей паузе, да, я, кажется, на своїм м'ячі проведем ми заміну. Небезпечно зараз це було, і на велике щастя вибиваємо м'яч за межі своєї штрафної, навіть не на кутник, а за боковую лінію поля. Да, конечно, есть відчування, що ця гульня буде, да, кажется, до першого гола. Бо сьогодні, конечно, ціна ось цього першого гола, і вона, подвоюється, потроюється у лічності. А впевнений ти, Льоша, пробач, що перебив тебе, впевнений ти, що буде гол по такій гульні? Ну, мне бы хотелось побачить, как минимум один, и от футболистов в черных футболках. Забираем убраны соперников. Да, давай отзначим. И это Слава Попава тягне мяч наперед. Задрасатов видовочных только Сергей Ленько, хотя уже Коски подключаются до этой атаки. Уже позиційна атака починається, поспіли вернуться Юні, і вони вельми хутко вертаються в оборону. Что? Ленько на Елизаренко, простреливая Сеня Стариков, и врешті-решт выбивают этот мяч. За межи штрафной футболисты Юни. Подбор застається за Микитом Маусяником, але щільно з ним гуляє Олександр Кротов. І вимушений підключати уже наших центральних оборонців. Нічого не знаходять лепших, ну і, можливо, це оптимальне рішення підключити до гульні Віталя Зигмантовича. И он уже не про короткий пас. Ленько, зверни увагу, як класно, да? Этот мяч опрацював, скинувши на Коски. Елизаренко мяч притримливає трошки, показально його тримає, витягуючи на себе некого з оборони Юні. Уже, здається, хвилини 4 Коленський з Серим стоять для заміни. Було б холодно, вже змерзли хлопці, а так, поки на дворі добре. Я б думаю, скакали ці бігали. Ну и ты на мяч, Славка. Не помиляється в этой ситуації Роман Бабаєв. І хутко, повторюся, команди обидві гуляють, хоча і за все на перемогу. Бо хутко, не губляючи ні секунди, уводить його назад у гульню Роман Бабаєв. Сидорович підключає Прокопчика. Уже на левый фланг керують эту атаку. Свежий Прокопенко. Радькову треба акуратно, бо все відбувається где-то у штрафной зараз. І що, семерочка, это у нас хто? Я уже, щиро кажучи, не пам'ятаю. Это Сергей Болиньонок, да? Знайомий нам відомо футболіст, який у сезоні 2014-2015 виступав за Крумкачі. І що, врешті-решт відбувається ця заміна? Ілля, давай розбиратися. Ростислав Щерий замість Сергія Ленько. Дякую за заміну, Сергій. Молодчина. І замість Слави Попави Іван Коленський. Ось двох нападаючих наших і заміняє Сергій Козека. Ну, цікаво, звісно, Серого ми сьогодні на позиції, докладні тягом цього сезону не назирали на позиції центрального нападника. Цікаво, коли на цю позицію вийшов зараз Ростислав, така задума, такий сюрприз. От Сергія Козеки, я сподіваюся, що цей сюрприз спрацює. І ось у нас жовте 32-го номеру, це Артур Купрейчик. Да, у нас сьогодні жовтих багато, уже 7 чи 8 жовтих в цьому матчі. Скажу про себе, хотів я побачити сьогодні на полі Івана Коленського. Здається, побільше хвилин я б дав йому на гульню, але, мабуть, і 12 хвилин хватит Ивану, как забить. Ну, давай зверну увагу, что на поле уже не засталось найлепших бомбардиров этого супротстояния. Вот такими были Сергей Ленько и, здається, Ерл. По 3 м'ячі було на рахунку этих футболістів. Ось був ще Артем Куратник, але він покуль поспіхово обороняє. І сподіваємося, що буде обороняти гэтых же поспіхово надалей кольори не ви. Короче, нема футболістів, які ось по 3 м'ячі забивали в этом супротстоянии. Але, сподіваюся, може бути, з'являться нові круті бомбардири від нашої команди у цьому матчі. Але є найлепшим бомбардир в сезоні від нашої команди Коска Намиката, і він на полі. Ну і в Юні так само є лепшим бомбардир сезону. Тому так, бомбардирів хапає на полі.
Што, Кротаў гэтым разам выпускае мяч за бакавую. Я на карысць нашай каманды зноў жа звярню увагу, крумкачы мяч гэты доўга не трымаюць, намагаюцца выходзіць наперад у атаку. Ну, то бок відавочная установка на перамогу ад галоўнага трэнера Сергея Казейкі, і ўжо правым флангам будзем мы кіраваць гэтай атакай. Яўген Радзькоў шукае Каленскага, але на вялікі жаль таго не знаходзіць, але высока працягвае прэсінгаваць Юні наша каманда. І Гардзейчык змагаецца супраць каго там 14 нумара, гэта відавочна Александр Шишко. Але выпускаюць мяч за бакавую нашыя футбалісты, і будзе ўжо аут на карысць Юні X Labs. Зверні увагу на табло, 80-та хвіліна у нас падыходзіць до свайго лагічнага заканчэння. Апошнія 10 хвілін матча застаецца нам назіраць, но па такой гульні шмат дададзенага часу не напрошваецца, але паглядзім, як яны яшчэ 10 хвілін пройдуць. Ну, Сергей Лынько ляжаў хвілінкі 2, здаецца. Ну, магчыма, карацей паназіраем, да? Не любіць у нас шмат дадаваць. В прынцыпе, 4 хвілінкі это так, здаецца, максімум, які я назіраў цягам гэтага сезона. У нашых матчах Баранов не дае так выдыхнуць Артуру Купрейчыку. І мусіць зноў якраз такі праз свайго брамніка выходзіць у атаку футбалісты Юні. Аўсяннік, давай папляскаем таму ладкі, выходзіць пераможцам з гэтай дуэлі з Александром Кротавым. І падштурхнулі ў спіну Яну Шаладуцьку, ўсё тут было відавочна. І што, нават сам Віталь Зігмантович кіруецца да мяча, то бок все. Ну, карацей, да, далёкім стрэлам мусіць будзе вяртаць ён мяч у гульню. Сябры зазірнуў каментары, ці адбываецца у нас там нешта новенькае, пакуль на газон прылёг футбаліст Юні. Гэта ж ужо каторы раз доктор выходзіць на поле, таму трэба дадаваць, ну, хвіліны 4, здаецца, трэба. Зноў жа нам вітаначкі перадаюць, крумкачы чэмпіён пішуць, ну, відавочна, веру ў Серага. Читаю я ў каментарах, ну, якога Серага не ведаю, Серага Лынько, Серага Ростислава. Ну, зараз застаецца верыць у Ростислава Серага, бо на поле менавіта ён. Ну, невялічкі вадапой у нас атрымаўся зараз, можа быць, трошку незапланаваны. І, магчыма, нейкія замены будуць яшчэ ў складзе Юні. Да, бачу я, што да броўкі рыхтуецца Дмітрый Харнаўцоў, адзін з найлепшых бамбардзіраў каманды у мінулым сезоне. Здаецца, на пазіцыі нападніка гуляе ён. Крыху кульгае гуляць Юні, зычым здароўя яму. І хто гэта? Артур Купрейчык, здаецца, да? 32 нумар. Да, на шортах бачу 32. Не хацелася б траўмы, здароўя Артуру. І пакуль замена не адбылася, будуць гуляць у большасці. Не, 22 нумар, гэта Олег Засохаў ўсё ж такі. Гэта такі футбаліст, які любіць правакаваць нашых, за што часта атрымліваў жоўтыя карткі. Футболіст, якого мы добра памятаем па выступленнях за Жодзіна Южнае і ў мінулым сезоне за Крумкачы, за Юні X Labs, да. Да Крумкачоў ён яшчэ не дабраўся. Таксама узростовы футболіст, 32 ці 33 гады яму, то бок не малады па футбольных мерках. І што, зноў включае педант Вадзім Ленкоўскі, паказвае, што вось менавіта стоек кропкі трэба вяртаць мяч у гульню. І я ўсё часцей зазіраю на табло, бо там 83-я хвіліна падыходзіць да свайго лагічнага заканчэння. Усё меней часу футбалістаў каманд, каб ўсё ж такі забраць перамогу ў гэтым матчы. Так, пакуль што не было шансаў праявіць сябе у Серага і у Каленскага, а хацелася б. Пакуль што ні ў аднага моманта. Ну і ўвогуле гульня нейкая марудная, апошняя хвіліна. Ну, давай пагадзімся яшчэ, напэўна, з табою. Ты меркаванне, што, ну, насамрэч не вельмі багаты на вострыя моманты гэты матч. Так. Не так, як шмат было, як хацелася б. Ну... Ну што, замінаў
Ростислав Серый уводить мяч футболісту Нічого Юні. не замінав. І трошки, як кажуть, не розберіг і не розібралися зараз. Здається, просто не розібрався головний суддя і все. Уже розіграли Юні, і він сам відбросив м'яч. Все, м'яч Крумкачі отобрали, давай гулять. Аліхан Фазилов далеким стрелом вводить м'яч у гульню, але Шишко за його не зачепився. Сидорович на м'ячі віддає над Засохова. Ну да, небезпека не минає для нашої Брами. 47-й капітан Роман Дурко випускає м'яч за боковую. У Дурко уже есть желтая картка, тому спокойно он реагует на эту ситуацию, не эмоционуя. И Микита Овсянник буде вертать мяч. Треба ще вийти з-під гэтага високого пресінгу нашій команді. І, здається, більш-менш паспяхова команда з гэтай задачей пакуль справляецца. Не справилася. Свеженький Засохов, да, змагаецца з Євгеном Єлізаренко. І 2-21 номери сышліся на тым кавалку поля. Трошки здалося, і було таке враження, що згубив Браму Віталій Зигматович, і, на щастя, м'яч полетів вище. Ну що, 85-та хвилина вже кончається, і да, часу не більше. Ну, не хотелось, как команды в этой ситуации уже просто догуляли гэты матч. Все ж таки хочется побачить от Крумкачева план ці пропався, вже заговорювався трошку я. Під кінець матчу Ростислав Серый покидає м'яч у полі і по виніку корисним опинилося гэты дзень, бо випускають його за боковую футболісти Юні. І вже директор Крумкачов Олег Давидович допомагає футболістам його як має хутчэй вернуть у гэту гульню. Сеня Стариков не знаходить адресата у вигляді Ростислава Серого. Ну що, треба розпочинати атаку. Євген Єлізаренко нічого не зробив. Хутко. Потримав м'яч, ну, здається, Іван Коленський губляє м'яч. Сеня відбирає, але недокладно. І правий фланг, де шмат оперативної простори у Романа Дурко. Проходить, хотів сказати, одного, але пройди ти Лешу Баранова. У Леши такі ноги, що до другої полови поля може дотягнутися, коли буде на то потреба. Єлізаренко запалює таку свічку, і Коленський змагається, і виходить переможцем з цієї мікродуелі. Губляє м'яч. Ну, да, на великий жаль не підтримав корисне діяння свого партнера по команді наш японский футболист. Таки полный матч сегодня проводит, не меняя его Сергей Козека. Хотя право на замену еще есть. Інша справа, що вже ці есть ким узмацнять. Ці вже у таких складах будуть гуляти команди до опошнього. Щиро кажучи, я б побачив на полі зараз Іллю Зайцева. Але ж він уже відгуляв своє в цьому матчі. Да, покуль мяч заметусився в центрі поля у нас опошні секунди. І на чию користь сигналізує боковий. Крумкачі будуть уводити м'яч за боковой. Покуль подрівнялася гульня на опошніх хвилинах гэтага матча. І тим цікавей нам буде назирати за гульнёй у гэтыя апошнія імгненні нашай сустрэчы. Да, по такой гульні, по таким накалі і не хотелося, каб гэтая гульня кончалася. Готовы я назираць і хвілін 120, і серію пенальці, каб так можна было, але сёння, нагадаю, гуляе матч чемпіоната. Ну, а я ось тут так само не згодна з тобою, Леш. Я б таку гульню не глядів 120 хвилин. Ну, не вельми шмат цікавих моментів. Моментів ні, але для нас з тобою накал відчувається. Ну, накал відчувається. Я б тоді глядів би не 120 хвилин, а до нашої перемоги. И что, Прокопчика обходится в этой ситуации без желтой, порушая правильно на Алексея Баранова, и треба тому допомога, не тримається за заднюю поверхню своего стягна. У этой ситуации Леша Баранов, не хотелось бачить некую вымушенную замену. Да, допомагає йому
Яўген Рэцкоў, і чуеце вы лагічны покліч з трыбунаў, а дзе ж картка? Ну ось я так само би так спитав у судді, де ж картка. Але ж буде момент штрафний уже, навіть стінка є у Юні, із наших гульцов так само. Ну, это так, стенкой назвать это складано, конечно. Один Вадим Прокопенко там намячается. Того ж Прокопенко варто вельмі уважно сприймати. Ну что, сябры, зазираю у комментарии, ничего нового там не з'является. Я разумею, был бы на вашем месте, так само бы не оттягивал свою увагу от того, что отбывается на поле. Что побольшала стенка, уже не один там Вадим Прокопенко, але все высокие наши у штрафной. И есть магчимость зараз скористатися в этой ситуации, але недокладной. Без адресата опынулась эта передача Коске. Ну, не скористались выдатной можливостью наши футболисты, на великий жаль. Тим часом зараз будемо назирати резервового арбітра, колькі ж часу ён покаже на своїм табло. Чуєте, ви з трибуну кажуть, що затягують час, але не було попросту м'яча у Романа Бабаєва. Ні, так вибив м'яч, здається, вибив м'яч, але там, можливо, це той м'яч, який не вельми добрий, не веду. Вже м'яч пробував! Що жовту можна давати, здається. Ладно, давай не будем опошние хвилины тратить на то, кого обмярковывать дзеянні галоў на спадзяюся, не будзе на тое патрэбы. Лепш паназіраем за тым, як жа ў свае апошнія атакі будуць хадзіць футбалісты каманд і колькі нам дададзена. 4 хвилины на табло резервовага арбітра. Так, 4 хвилини. Як я і казав, додає суддя. Что, от брамы треба показывать, як мне здалося в этой ситуации. Не, кутник все ж таки на корысть футболистов Юни. Ну, шкода, конечно, что не атрымалася все ж таки пазбегнуць вось такого стандартного становішча на апошніх секундах матча. Для мяча мы бачым Александра Кротова и все наши футболисты, акрамя Вані Каленскага, каля свае брамы. І перший на м'ячі Євген Гардейчик, який шмат таких м'ячів здимав тягом сезону. І що, становище поза гульнёй фіксує боковин. Ну що, треба забивати на опошніх хвилинах, це було б вельми пригожа. Ну, скажу я щиро, ведаєш, все ж таки пахне більш нічиєю, чим перемога одної з команд. Магчыма, побачым мы вось першую нічыю ў гэтым супрацьстаянні. Все матчы афіцыйныя, таварыскія, все матчы гэтых каманд завяршаліся перамогай адной ці іншай з каманд. А сёння можам пабачыць першую нічыю, якая будзе, канешне, на карысць Юні. Першы радок яны ў такім выпадку хутчэй за ўсё захаваюць. Але ёсць яшчэ хвіліна другая ў нашых футбалістаў. Аўсяннік знаходзіць Ростислава Серага. І що, Дурко вибиває м'яч. Куди, Коске? Куди? Навіщо так моцно? Ну, спокійно. Треба перехоплювати м'яч. Ілля вже со стану коментатора перетворяється у стан завзятора. Вельми емоційно реагує на неудачі наших футболістів. Але, ведаєш, аут у своїй полові – це не вельми приємна штука. Ну, згодом. Ось м'яч у нас. І ёсць порушение правил на Арсенію Стариков, знову без жовтої картки. Жовтую давай уже, блин! Це Ляхат Засохов, здається, так? Ну да, Засохов ще у часи ЖЮ, я пам'ятаю, як грубого футболіста. Якраз погуляли разом, здається, Арсень так само. Ні, Арсень в сезоні 2023 гуляв, а Засохов в сезоні 2022 якраз супроть нас гуляв у тим плей-оффі, коли ми в одной четвертой супроть ЖЮ гуляли. І що, Коске показує нечто Микиту Овсяннику. Уже на полі Микита Овсянник, так, все одно Коске. Може бути, розіграють м'яч зараз наші футболісти. Так, Сапраўды. з Арсенем Стариком. І зараз ніби кутник. Навес. Ну! Хто буде перший на гэтым м'ячі? Замітусився
Ён зараз у штрафной, але все ж таки 21-й. Это той самый Арсень Прокопенко раздражае ситуацию на лічаныя секунды. И что, Елизаренко? Я так ведаю, на секунду подумал, ці дозволеная такая скидка, але да, сапраўды гэта не ногой аддаваў перадачу. І трэба дапамога футболістам на полі, причым як футболістам Юні, так і гульцу нашай каманды. Здаецца, Коскіна Міката прылёг на газон. Да, такімі тэмпамі хутчэй за ўсё дагуляюць такім лікам каманды гэты матч. Так, ужо здаецца, не будзе моцна дадаваць, мне здаецца, да гэтых 4 хвілін галоўны суддзя. Да, велізарная напруга на апошніх секундах, скажу шчыра, да, даўно такога я не адчуваў, праглядаючы нашы матчы. Напэўна, ведаеш, з леташняга плэй-офф, калі ў матчы з Трактарам серыя пенальці вельмі нервовая была, і серія пенальці ў фінальным матчы. Разумею, што хутчэй за ўсё і адна і другая каманда крочаць далей у плэй-офф, але вельмі вялікае жаданне сёння зазнаць перамогу. Але ўжо часу на гэта застаецца, хутчэй за ўсё і не застаецца, пакуль застаецца на газоне якраз такі Арсень Прокопенко. І што, дапамагае яму Евген Елизаренко поле пакінуць. Сапраўды, трэба там аказваць дапамогу. Так, да гэтых 4 хвілін трэба яшчэ дадаваць. Цяпер ужо хвіліны 2. Але ці будзе 4 ўжо мы перайгралі дакладна, я ўжо падглядаю на свой гадзіннік. Таму, напэўна, 1-2 атакі ў каманд засталіся ў гэтым матчы. Баранаў на версе забірае гэты мяч, Гардзейчык закидывае наперад. І у нас такі піянер-бол, які распачаўся перакідваць каманды з адной паловы мяч на другую. Галавамі сутыкнуліся футболісты. І сігналізуе галоўны, што трэба як мага хутчэй з'явіцца на поле дактарам каманд. Паскаряе ён іх, і партновы Калілец Эдуард Александрович на поле. Ведаць, слухай, у гэтай сітуацыі нашмат важней, каб футболісты былі здаровыя, а ўжо вынік гэтага матча не такі істотны, бо сутыкненне было непрыемнае. Ведаеш, апошнія хвіліны пераўтвараюцца, да, у такое шоу аказання дапамогі. І што, як перамозе радуюцца гэтай нічыёй заўзятары Юні, як ёсць, што маем сябры, хутчэй за ўсё, з такім вынікам сітуацыя застаецца, паритетная, мінус 6 балаў у нас ад Юні. Але ж і менш матчаў мы згулялі пакуль што. Да, цікава мне толькі, чаму не даў рэфері дагуляць вось гэты час. Ну і ладно, Ілля, давай падводзім вынік гэтага матчу. Напэўна, вырашыў ён, што ўжо вельмі траўмаапасная гульня пайшла. Вынік гэтага матчу нічыя 0-0. Як ёсць. Робім невялічкі крок наперад да плэй-офф. Юні, напэўна, ведаючы вось гэту завядзёнку каманд, якія займаюць першы радок у нашым дывізіёне, яны не праходзяць далей за стадыю чвэрцьфінала у плэй-офф. Таму, паглядзім, як будзе гэтым разам у Юні. Вельмі моцная каманда сабралася ў іх. Але паглядзім, дзякуй саперніку за гульню. Напэўна, ўсё ж такі адзначым, што больш востра выглядалі яны цягам гэтага матча, але вынікам робіцца нулявая нічыя, першая для нашай каманды ў гэтым сезоне. Сябры, нагадаем праз тыдзень. Дакладна, у нас будзе гасцявы матч з Юні. Магчыма, цягам гэтага тыдня мы павінны згуляць адкладзены матч супраць БДУ, перанесены матч супраць БДУ. Таму на гэтым матчы, на гэтым тыдні двойчы сустрэнемся з камандай студэнтаў. Трэба забіраць 2 перамогі, каб упэўнена крочыць у плэй-офф з другога месца, да якога мы так добра звыкліся цягам апошніх сезонаў. Гэты матч для вас каментавалі я, Алексей Барсевич, і мой сённяшні напарнік Ілля Кураленко. Дзякуй, што сёння былі з намі. Сябры, да пабачэння. Так, дзякуй, сябры, што слухалі і глядзелі нас. Да пабачэння.